Так, трошки цішэй, мабыць, трэба зрабіць. Музыка шыкоўная, але надта ў вушы. Так, стрим пайшоў, не? Ага, здаецца, пайшоў. Дендрары з прывідамі на месцы. Шо? Що ти кажеш? Мабыць, трэба гучней будзе зрабіць вам гульню, таму што у мяне ж там былі налады для малявальных стрымаў, малявальныя стрымы яны ціхенечкія ў асноўным. Вось так, мабыць, будзе лепш. Можа, нават трошки загучна. Вітанкі Рагана. Адразу пачынаецца. Мы яшчэ не павярнуліся на касмічную станцыю, а мне ўжо жарці штосьці зялёнае. Добрай суботы ўсім. Сёння мы працягваем супер-пупер гульню. Гэта зноўку не грук. Так, я ж казаў, на грукі мы перасядзем у гэтым самым улетку. А зараз пакуль што не яны. Так, вось тутака мы скончылі. Вяртаемся у абытэрарыум. Гэта, як я выясніў ужо пасля стрыму, перакладаецца як дендрарый. То бок фактычна гэта такі садочак. Прыемнае зялёнае месца, каб адпачыць у касмічнай станцыі. Але, вядома, мы тут будзем не адпачываць, а атрымліваць люлей. Нагадаю наш стан. Стан у нас дрэнны, таму што ў нас кантузія. Вось ён. Абытэрарыум. І вось у нас у вачах плыве, таму што кантузія. І ад гэтай кантузіі нам трэба абавязкова будзе пазбавіцца. Для гэтага нам патрэбна знайсці медаператара. Таму што лекаў ад кантузіі у нас няма. Шо? А чаму я гука не чую? Гэта таксама наступствы кантузіі? Не, ёсць гукі. Вось там вы можете бачыць турэлькі. Турэлькі з намі ўжо не сябруюць. Яны нас будуць лупашыць. І гэта насамрэч непрыемна. Таму што хутчэй за ўсё нам менавіта туды і трэба, таму што ось лобі, то бок гэта ў нас нейкі будыначак. Именно это там можа быць медпакойчык, так бы мовіць. Так, ну што, пайшлі спрабаваць. Захоўваемся. Ідзем так, каб нас не заўважылі турэлькі. Голова боліць, бачыце? Голова дакладна боліць. О, папа. Мімік пабег. А куды ён пабег?
Толькі што, дарэчы, вы маглі заўважыць, што я, даўбенчык, свядома паміж стрымамі зрабіў сабе гульню складаней. Што я маю на ўвазе? Я адключыў шмат чаго таго, што ў нас было на экране. Во, ось тут можна пабачыць. Адключыў фідбэк па дамагу. Адключыў маркеры. Адключыў логі. Адключыў падказкі. Адключыў лічбачкі, якія вывальваліся з варагоў, калі ты па іх страляеш. Адключыў здароўе варагоў. І адключыў тое, то бок нам гульня паказвала, калі нас заўважаюць. Гэта я таксама адключыў. Во, паразмаўлялі учора пара хард-моды, і я вырашыў, што а што гэта за лухта, выбачце, чаму я гуляю ў такую якусную прапрацаваную гульню, як не ведаю, як казуальчык. Таму ось я шмат чаго проста ўзяў і вырубіў. І зараз паглядзім, як гэта будзе. Вау, шатганчык, а я прапусціў. Паглядзім, як яно будзе гуляцца. Усялякія маркеры, яны насамрэч мне падабаліся, у тым сэнсе, што я імі карыстаўся актыўна, то бок проста ёсць маркер, і ты па яму ідзеш, ён цябе кудысьці прыводзіць. Але ў гэтай гульні гэтым карыстацца трошкі сорамна, таму што яна, шчыра прапрацаваная, то бок тут паўсюль, ось зараз падыдзем сюды, тут паўсюль ёсць шыльдачкі, ёсць надпісы, ёсць вось напрамкі, куды трэба ісці, каб кудысьці прыйсці. І вось гэтым будзе карыстацца нашмат цікавей, чым проста ісці па гэтым самому, па маркеру. У асноўным гэта можа быць праблемай для нас, таму што у мяне яшчэ ўзровень ангельска, не той, каб высокі. Але паглядзім. Пакуль што мне гэтая ідэя падабаецца, а там як атрымаецца. Так, зараз нам трэба падумаць, што рабіць з турэлькамі. Там іх 2. І яны ні халер не сяброўскія. Так, мы захаваліся. Калі вось так ось піў. Яна заўважыла, што па ёй зрабілі піў. Яна пачала дыміцца. Там таксама нейкі садочак унутры, ці што? Яны да халеры такія шляхетныя ў тым сэнсе, што іх лёгка зламаць. Але шкада на бочкі на іх вытрачаць. Насамрэч, я б на іх нават паставіў. Не пужай мяне. Congratulating Dr. Lorenzo Calvino, winner of the Employee Innovation Award this quarter. Я б іх там пакінуў, каб яны білі для нас усялякіх мімікаў, таму што насамрэч турэлі нам не сябры, але і мімікі сябрамі пакуль што не сталі. Яны для нас усё ж небяспека. Давайте паглядзім, як працуюць іхнія сканеры. Ці заўважаць яны нас. Калі мы зробім вось так. Ой, вітанкі. Дзень добрый. Хоба! Ой-ой-ой-ой. Вы бачыце, што там адбываецца? Там пачаў мільгацець ліхтарык, то бок святло. Гэта значыць, што туды зараз ідзе фантом.
А ми зараз полікуємося. Ми зараз нашу контузію. Еву, калі ласочка. Калі ласочка. Yes! Да побачення контузія. Ось так зяє святло, калі побач ёсць іншапланетянин. Але турелькі пакуль што нічога не заўважылі. Щось непакоіна мне. Мы знайшлі новы чарцёж. Brain Pill. То бок некія лекі ад галавы. Тут нічога. Але глядзіце, што я бачу. Obstruction detected. Please clear aperture of debris. Вентыляцыя. Зараз мы абыйдзем гэтых турэлек. Халера. У меня гук трошки адваліўся, выбачце. О, дзякую. Так. І тут у нас... Опа-на. Тут у нас фантомчик. І цяпер, таму што я адключыў усе маркеры, мы не будзем ведаць, ці заўважыў ён на сцяне. Ой-ой-ой-ой. Гэта звычайны? Не, гэта не звычайны, гэта Eternal, той, што тэлепартуецца. Ну, то бок не Eternal, як-то яго. Этерик. Ну, слухай, пытанечка. Яго прывесці да тых турэлек, каб яны між сабой пабіліся і зэканомілі мне да халеры набойчыкаў. Ой-ой-ой. Зусім побач ходзіць. І ён заглядае туды. Менавіта ў тое месца, дзе ў нас турэлькі стаяць. Без маркераў раптоўна стала нашмат складаней стэлсіць супраць іх, таму што калі ў нас быў маркер, мы заўжды маглі пазначыць і, не гледзячы на ўсе перашкоды, сачыць за тым, куды ён ходзіць. А цяпер усё не так. Так, цікава, ці здарыцца зараз штосьці з турэлькамі? Сочым. Не здарылася. Ёсць адчуванне, што ён падазрае аб нашай прысутнасці. Оба і схаваліся. Цяпер там шкло пабітае, і, адпаведна, турэлькі мусяць бачыць яго, а ён іх. А чаму ён прыпыніў? Змагацца з гэтымі жыўжыкамі даволі боляча, і гэта патрабуе шмат набойчыкаў, таму, ведаеце, неяк не па сурвайвал хоррорнаму гэта. Але хутчэй за ўсё... А, во, панеслася. Панеслася. Ля, ён разматаў турэлік.
капца турелькам. Ну і ўсё. Былі турелькі, цяпер няма. Спадзяюся, ён іх трошкі пабіў. Ну, в смысле, яны яго. Цяпер нам трэба дабіваць. Ёсць у нас набойчыкі. У нас 7 набойчыкаў у драбаш. Гэта не шмат. Але зараз паспрабуем наваляшыць імі ў спіну яму. Калі не атрымаемся, будзем фігарыць магіяй. Ну дзе ты там ідзеш ці не? Я ўжо сяджу за гэтай скрыняй паўстрыма. Ідзі да мяне, прыгажончык. Та дзе ты там, божух? Вон там швэндаецца. Пайшоў. У сэнсе. Я яго шо, ваншотнуў? А, ну дакладна, яго ж турелькі надамажылі. І таму я яго ваншотнуў. То бок дарма вытраціў трошкі набойчыкаў, але нармалёва. Дзень добры, пані. Everything go well? Eventually, had to wait a while. Two assholes from the sales team chose that exact moment to stand under the alarm bell and smoke cigars. So it's off Talos. Хе-хе, My подробок. clients are eager. Yeah, just made the last shipment. Should be Earthside by morning Pacific time. Good. I'll be leaving another package for you after tomorrow's shift. Drop site? The lobby. Assuming it works. Of course it works. 3 taps with a wrench. That'll pop it open. All of them will work that way by tomorrow. You're adorable when you get proud of your gadgets. Don't patronize me, Lily. Так, там яшчэ нейкія кантрабандысты, бачыце, штосьці муцілі. Мы гэта таксама знойдзем. А пакуль што лутаем. Мы гэтую лакацыю, відаць, зачысцілі, таму што ось нам нічога ў вушы не гучыць. Шо? Шо гэта? А, гэта чып. Ей! Я ўжо і забыў, што у нас тут такая да халеры комплексная прамацовачка. Глядзім. Чипсеты. Тут у нас все, что есть, все стоит. Бачите, 4 штуки. Давайте узгадаем, что менавіта у нас стоит. Так, гэта у нас паляпшае джетпак, гэта змяншае пашкоджанні, калі мы б'емся зноўку галавой, лётаючы у космосе. Гэта аднаўляе нам стаміну хутчэй. Гэта прыбірае сп'яненне, калі мы ўжываем алкаголь. Вось гэта чып, вось гэта чып. О, вось, што мы зараз знайшлі. Стэлс-атакі аднаўляюць псі. Вау. Вось гэта добра. Вось гэта прыбярэ. І вось гэта паставім. Мы з вами стэлсавыя жэўжыкі, адпаведна, нам вось гэта трэба. І дарэчы, мы ж сабе галаву палікавалі. Значыцца, мы зноўку можам сабе ўсталёўваць нейрачыпы, нейрамоды. Давайте глядзець, у нас іх аж 7 штук, трэба іх кудысьці вытраціць, каб яны не ляжалі дарма. Глядзім, куды гэта можна зрабіць. Гэта у нас што? Псіхашок.
25 дамагу і блакуе магію на 10 секунд. Ну такое. Гэта магчымасць інтэрактыраваць з аб'ектамі здалёк. Няблага. Магчыма, гэта зробім. Гэта ў нас бэклэш. Мінулы раз мне казалі, што як перакладаецца бэклэш, але я ўжо забыўся. Бэклэш. Слова прыгожае, але не памятаю, што яно значыць. Што яно робіць? Ну яно робіць шчыт на 20 секунд. На 20 секунд і 2 атакі. 20 секунд і 3 атакі. Ну, шчыты гэта не для нас. Мы стэлсавікі. Тэарэтычна нас не могуць нават заўважыць, і таму адпаведна і шчыты не трэба. Фантом Генезіс. Вау! А гэта ведаеце што? А гэта магчымасць ствараць фантомаў, які будзе змагацца за нас з нябожчыкаў. Вау! Гэта цікава. Гэта у нас броня. Ну, гэта у нас мімікравасць наша. Пакуль што нам хапае базавай. І тут мы што бачым? Электростатик Burst. Ну, вось гэта тая атака, якую супраць нас выкарыстоўваў тэхнапад. То бок, дзесьці побач ствараецца эта самая маланка шаравая, і яна б'е маланкамі ўсё наўкол. Прышпільная атака. Яно б'е, моцна б'е, станіць роботаў і станіць у тым ліку біялагічных пачвар. Няблага. Трэба будзе прамацаваць. Take 50% less damage from... О! Вось калі прамацаваць гэтую халеру, мы будзем атрымліваць менш пашкоджанняў ад электрычнасці. Удвая менш. Вау! А калі вось гэта прамацаваць, мы мала таго, што будзем менш пашкоджанняў атрымліваць, дык яшчэ гэтае абсарбіраванае пашкоджанне ператвараць на ману. Вау! Слухайце, нам трэба электростатик Burst. Цяпер я хачу электростатик Burst. Калі б у нас было добра ўсё панасканавана, мы б маглі ўжо пачынаць прамацоўваць, але пакуль што нам трэба сканаваць ці тэхнапатаў, ці электрычных жэўжыкаў. Ну, карацей, гэта будзе дзесьці ў будучым. Паглядзім, што ў нас яшчэ ёсць. Ну, снік. То бок стелс. Это добрая халера. Комбат фокус. Слухайце, гэта самае. Карацей, баявая лють. То бок, калі мы пачынаем бойку, у нас ўсё пачынае рухацца павольней, і мы хутчэй б'ем і менш вытрачаем трываласці. Ну, гэта ўсё ж такі не для стэлсавіка. Вось гэта прышпільна. То бок мы паляпшаем здароўю, стаміну і бегаем, крадземся, лазім хутчэй. Гэта здароўе, гэта стаміна. Гэта хуткасць бегу. Ну, такое сабе. Я зразумеў, дарэчы, што нам трэба. Вось што нам трэба. Праз тое, што мы ўсё ж такі карыстаемся зброяй,
ці пачакайце, ці... Не, карацей, вось што нам трэба, канчаткова. Гэта паляпшэнне адкрывае нам увесь інвентар. Так, колькі ў нас паляпшэнняў на зброю? Гэта ўжо максімальна прамацавана, халера. Окей. Давайте возьмем каваля. Просто, каб была магчымасць прамацоўваць нашу зброю. Зараз мы карыстаемся часцей зусім менавіта зброяй. Адпаведна, трэба мець магчымасць яе прамацоўваць. А яшчэ я заўважыў, што ў нас да халеры пабітае ўсё абсталяванне. Парамантаваліся трошкі. І прамацоўваемся. Firepower. Перазарадка. І вось гэтая халера. Все, цяпер у нас яшчэ больш месца тут вольнага. Толькі набойчыкаў няшмат. Так, все. Паглядзелі туды мы глядзіце, што тут было. Я калі там сядзеў за скрыняй, не заўважыў, а тут насамрэч было вось гэткае, то бок тут можна перасоўвацца. В сэнсе, нельга перасоўвацца гэтак? Чаму я не магу заскочыць? Ага. Дзіўна, дзіўна. Тут, здаецца, ёсць месца, але мы прайсці не можам. Окей. Ну так ці інакш, мы ўжо перамаглі. Ужо ўсё добра. Так. Ага. Тут мы прайшлі. Гэта ўсё адно і тое ж месца, куды мы яшчэ не зазірнулі. Дзесьці ўнізе. Дзе ў нас размаўляе Good жэўжык? afternoon, Talos. Security reminder. Sticky notes, even well-hidden ones, are not a secure means of storing your workstation password. Дзесьці за сцяной. Чуеце? Там соўкаецца фантом. Так. О, гэта выглядае як месца, куды я хачу. А як сюды залезці? А дзе ўваход? Алло? В сэнсе? Это тыпу, ты перашкаджаеш адкрыць дзвер ці як? Ну окей. Давайте мы выкарыстаем перапрацоўка гранату, захаваўшыся папярэдні. Я не тое націснуў. О, спрацавала. Збіраем матэрыялы і ўваходзім. Так, ты, калі ласачка, ідзі ў сраку. Ёсць тут мімікі? Толькі чэсна. Не, здаецца, няма. Так, лутаемся. А гэта выглядае як люк, у які можна пралезці ці што, ці як.
Не, гэта палета. Так, шатган шэлс, яшчэ одно паляпшэнне і чарцёж шатгану. Чарцёж халера шатгану. Ну, я не ўпэўнены, што яно нам спатрэбіцца з улікам таго, што мы трымаемся вось канкрэтнага аднаго шатгану і яго паляпшаем. Шо? Шо? Холера? Гэта бляха адкуль? Адкуль ён тут взяўся? Адкуль прыйшоў? Алло? Я спокойно ходил себе, лутался, а сюда пришел. Новый фантом. Откуль? Просто пришел, просто пешу такие, а? Витанки, а что это мы тут робим? Я аж полутаться не поспел. Бляха, гэтая гульня аж здзіўляе. То бок у тутака мясцовых жэўжыкаў не фіксаваныя вось гэтыя ўсе да халеры маршруты, тыя маршруты, якімі тудэма-сюдэма звычайна ходзяць ворагі у гульнях. Тутака яно абсалютна не фіксаванае. Захацеў жэўжык прыйсці, прыйшоў і уламіў мне плечы. Так, а дзе, куды падзеўся аператор? Давайте яшчэ одно створым. Просто прыйшоў і уламіў. Ну просто, а чаму бы і не? Дзякую, дзякую. Так, окей, тады вяртаемся да стэлсу. Нам цяпер, ну вось мы знайшлі медыкаў, палікавалі галаву пабітую, цяпер у нас іншая задача. Цяпер нам трэба знайсці станок. Варштат, каб нарабіць сабе набойчыкаў на нашу прамацаваны драбавік. Дарэчы, мы там знайшлі яшчэ паляпшэнне. Можна адразу яго выкарыстаць. А, слухайце, мы цяпер можам у столю прамацоўваць, глядзіце. То бок у нас ужо каваль максімальнага ўзроўню. Кайфова. Так. Няблага, няблага. Толькі шкада, што набойчыкаў няшмат. Але ж вы паглядзіце, як прыгожанька тутака. Усё гэткай... Ага. Я чую фантомаў. Прыгожанька, але трошкі боляча. Медык паляцеў. Куды гэта ён так панёсся? Зелёны дом. Вітанкі. Hey, hey, over here! Open this door! Please! У нас няма паролю. Ага. А гэта у нас хто? Хто там пхаецца? Да блин, скинулася. Ты хто? Scan complete. More specimens required. Ага, гэта у нас новы
жэўжык, які займаецца замбаваннем. Scan complete. Homo sapiens mind controlled. То бок... Ну так. Так я ж у мінулы раз, здаецца, распавядаў. Насамрэч тут выжыўшых 10 каля 20 чалавек. У 20, 40. 40 з гакам. У нас ёсць магчымасць іх забіць. Нам дадуць ачыўку, калі мы ўсіх іх заб'ем. Але ну там квесты, там усялякія карысныя рэчы, таму мы будзем забіваць толькі, калі супраць нас хтосьці будзе. Штосьці гукі нейкія непрыемныя. Дзякую, Эдна. Это выглядае як дзверы, але не дзверы. Пасля нас будзе 0. Не, так я ж казаў, што я ось свой першапачатковы план забіць усіх чалавекаў, я яго змяніў. Цяпер у нас план не забіць усіх чалавекаў, а проста выжыць. Забіваць будзем толькі, калі хтосьці будзе намагацца забіць нас. Так, мы ось адсюль прыйшлі, здаецца. Карацей, вось гэта будыначак у нас зомбі-будыначак. Там швейдаецца некалькі чалавек. І плюс зомбі-майстар. Дарэчы, мы можам прамацаваць пэўную здольнасць для некаму блага там. Мы можам прамацаваць здольнасць самому ствараць зомбёў і выбіваць з людзей вось гэты ўплыў, раззамоўваючы іх. Паглядзім, ці варта яно таго. Ну, дарэчы, выглядае салідна. Тэлепат. То быў тэхнапат, а гэта тэлепат. А сюды ўлезці? Нам абавязкова трэба знайсці пароль? А колькі ламануць? 3 ўзровень. На 3 ўзровень у нас не хапае здольнасцяў пакуль што. Так, окей. Тут мы пакуль што не даем рады. Трошашкі прабег, я трошашкі прабег. Трошкі падняўся з карачак, прабег, і адразу музыка страшная прагучала. Гульня не любіць, калі тут бегаюць. Магу зразумець насамрэч. Хаваемся ў кусты. О, глядзіце, сапраўды можна хавацца ў кустах. Кайф. Толькі ты і сам не бачыш, куды ідзеш. Ля. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Что это за кветочка такая? Так, давайте все ж таки вылезем с кустов, потому что ну ни холера не бачно. Это нязручно, коли ни холера не бачно. И заховаемся. Good afternoon, Talos. Бляха, не Don't forget пужай that меня. TranStar safety standards call for a weekly inspection of your uniform. Report to the hardware lab Там, for здається, нікого diagnostic. нема. А ось там холера. Ёсь хтосьці. Хтосьці холера ёсць. Во-во-во-во. Гэта які? Гэта звычайны. Давайте ему в спину зойдем и вальнем. Пачакаем, калі ён яшчэ раз пройдзе. Заховаемся.
захоўваемся. Все, пайшлі. Ён там у нейкі момант мусіць спыніцца. Ці не? Халера, там яшчэ адзін. Рэтрыт! Хавайся ў кустах. У нас просто один набойчик. Одного набойчика трошки не хапае. Уважліва сочым за ліхтарамі. А! Дзе ты? Боляча. Так. Першая смерть на сёння. Трошки нам навалялі. Карацей, не варыянт. Замест гэтага што мы будзем рабіць? Давайте паспрабуем... О, слухайце, давайте паспрабуем міны. Вось гэтым маршрутам ён ходзіць. Халера! Я перапрацаваў сябе. Так. Давайте все ж таки не подходить, мабуть. Холера. Осторожнее, треба кидать гранаты. Слухайте, а калі... Я все забываю, что у нас есть магия. Давайте паспрабуем магией. Магией, а потым, калі што, добьем дробовиком. Заўжды забываюся, што яна насамрэч да халеры эфектыўная, і больш таго, яна дальнабойная, у тым сэнсе, што яна далёка б'е. Нашмат далей, чым мы кідаем гранаты. Шо, ўсё? Ваншотнула? Усё. Карацей, трэба часцей карыстацца магіяй. Халера, там яшчэ адзін. Трэба карыстацца магіяй, але з стэлсу. Ля стоїть. Де? Я ж не помер jeszcze.
А, слухайте, памёр? Эй! Фух, і мы кудысьці прыйшлі. Куды гэта мы прыйшлі? Яшчэ шатганчык. Яшчэ штосьці знайшлі. О, яшчэ штосьці знайшлі. Гэта мы перапрацуем, гэта штосьці савецкага, гэта самага. Dinner Shift. Talos One. Шо гэта? Крюквотер. А, гэта вось доступ да памяшканняў, дзе менавіта у нас пакойчыкі асабістыя людзей. То бок тутака насамрэч піпец як прапрацаваная гульня. Тут ёсць да халеры жыхароў. Усе гэтыя жыхары маюць пэўную гісторыю, маюць пэўныя свае становішча, так бы мовіць. Ну, у станцыі. І яны нават кожны мае сваё месца жыхарства. То бок у кожнага ёсць пакойчык, дзе ён жыве. Слухайте, можа вам туды гранату закінуць? Так, ну да халеры набойчыкаў на кожнага. Аж за да халеры. Але гэты нейкі пабіты, глядзіце. Чымсьці яго зачапіла. Всё. Набойчыкаў усё менш і менш. У нас 0 набойчыкаў на шатган і 10 набойчыкаў на пісталет. Трэба актыўней карыстацца магіяй. О, і тут у нас другого ўзроўню хакінг. Адпаведна, мы можам хакнуць. Так, пачакайце. Захаваемся спачатку. І потым такія... Ля. Я. Че? Поспел. Знайшлі трошки не на гэта набойчыку. Вось і цяпер і сюды набойчыкаў знайшлі трошки. Паляпшэнне знайшлі, добренька. Некая гісторыя да халеры. І у нас тут што? Мапа. Гэта добренька. І security door. Ну, security door мы ўжо ламанулі. Які сэнс яе адкрываць? Все? Больш нічога? Здаецца, больш нічога. Тут пусто, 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 пусто. Давайте глянем на мапу. Матка боска. У нас унутры гринхаусу шонайменш 3 чалавекі. Аператор дыспенсер і 4 дзвярэй. І ўсе зачыненыя. Гэта там, дзе мы швэндаліся. О, мне падабаецца гэтая назва, глядзіце. Weapons Locker. А вось гэта тое месца, куды мы ідзем. Дзякую. Так гэта не дрэнна, гэта наадварот добрае. То бок тутака у нас захована нейкая зброя, і мы туды ламанемся і будзем даследаваць.
нам, карацей, да нашага брацельніка офіс, і там у нас ёсць сейф. У гэтым сейфе схаваная картка ад яго персанальнага поду. То бок, калі што, мы можам адсюль паспяхова збегчы. Але мяне цікавіць не гэта, і мяне цікавіць фабрыкатар. І мы бачым, што фабрыкатараў тут, на жаль, няма. А, во, тут ёсць фабрыкатар, глядзіце. На ўваходзе. Давайте туды зазірнем, перапрацуем смецце і накрафцім сабе набойчыкаў. Storage room А2. Карткі у нас няма, трэба будзе пашукаць. Хутчэй за ўсё картка ад такого смачнага стораджа у нас будзе ў аднаго з замбованых жэўжыкаў. Іх там 3. Хочу аднаго, дакладна будзе штосьці карыснае. Ты мяне трошки напужаў, скатыняка. Так. Мы ўвайшлі дзесьці... О, глядзіце, гэта нейкая падсобка, якую можна ламануць. Давайте ламанем. Там можа быць штосьці карыснае. Пусти! Жух, че. Ага, і тут, дарэчы, могуць быць мімікі. Я зусім забыўся. Так. Ну что, давайте збіраць. Смачненько, смачненько. Лухта, лухта. Ключ. А, у нас, глядзіце, інвентар. Упершыню за ўсю гульню у нас інвентар забіты ўшчэнт. Жарым штосьці зялёнае. Мы яго трошки разгрузім, выкарыстаўшы паляпшэнне. Цяпер у нас драбавік, шатган, максімальна моцна б'е. У столю прамацаваны. Кайфова. Цяпер можна схапіць ключа. Гэта ў нас што? Бла-бла-бла. Штосьці там пра гэтае самае. Пра расліны. Вы бачылі? Сэнс, а чаму я яго не пабачыў на сканеры? Які скатыняка прыкінуўся аптэчкай. Уяўляеце? Гэтая паскуда прыкінулася аптэчкай. Якое лютае паскудства. Як так можна? Так, а дзе тут уваход, куды нам трэба ўвайсці? Дзесьці адсюль мы вылезлі, але дзе менавіта? А, дзесьці вось адсюль. Зараз паглядзім. Дзесьці, кажа, вось адсюль. Здорово, здорово. Якая музыка таемная, нібыта мы Коломбо. А, во, вось адсюль мы прыйшлі. Окей. Дзень добры. Жэўжыка мы палуталі. І вось мы дабраліся да варштадаў. А тут мы бачылі кашмар. То бок літаральна жэўжык, які... Дарэчы, тут можна хутчэй за ўсё дзверы адкрыць, вось тамака. Трэба будзе адкрыць.
Гукі нейкія непрыемныя. Так, трансфер джанк. Плюс туда же мы робім трансфер всялякага непатрэбнага. Вось. Рускія бліны перапрацоўваем. Гэта у нас водка. Перапрацоўваем. Гарбата няхай застаецца. У нас просто ежы да неяк да халеры. Яна і месца займае і ўвогуле. Карацей, вось гэтак. Нармалёва. Збіраем лут. Вось гэтая механіка мне піпец як падабаецца. Гэта лютае задавальненне ад таго, што мы ўвесь наш лут кампануем і яго акуратненька роўна, бачыце, складваем у кубікі, у квадрацікі. Хопа, і ўсё. А, глядзіце, у нас яшчэ адзін шатган і яшчэ адзін пісталет. Алло. Я думаю, що шосте месца няшмат вызвалілася. А гэта вось чаму. Яшчэ трошки металу, арганікі і хімікі. Хімікатаў. О! Цяпер захоўваемся і ідзем глядзець, што можна накрафціць. У нас да халеры новых чарцяжоў. У тым ліку нават цэлы шатган. Мы можам сабе скрафціць шатган і шатган? Халера, я мушу звярнуць вашу увагу, што шатган роўна столькі ж рэсурсаў патрабуе, як і набойчыкі да шатгану. 12 набойчыкаў да шатгану раўно шатган. Але з улікам таго, што той шатган, які ў нас ляжыць у кішэньцы, ён да халеры прамацаваны, яго вартасць нашмат больш высокая, чым вартасць свежага, толькі што надрукаванага шатгану. Так, нармалёва. Давайте яшчэ одну махнем. Каб адчуваць сябе спакойна. І яшчэ мы, вядома, бахнем... Дзе яна? Во, нейрамодаў бахнем. У нас 41 адзінка экзатычнага матэрыялу. На увесь метал надрукуем. Зараз будем промацоўвацца. Все. Вытраціліся. Глядзім. У нас ёсць 9 нейрамодаў. І, дарэчы, дзякуючы таму, што мы прасканавалі жэўжыка зомбі-майстра, у нас адкрыліся новыя напрамкі. Гэта у нас было. А вось гэтага не было. Гэта менавіта той майнджэк, які я узгадваў. То бок мы можам выбіваць сваім мозгам мазгі, ну не мазгі, а прысутнасць у мазгах людзей вось гэтага тэлепата. Ён захоплівае ўладу
над кімсьці, а мы можам яго з гэтай галавы выбіць. Ну і ўвогуле захапіць. На 20 секунд мы можам біялагічнага ворага прымусіць не змагацца. Ну такое сабе насамрэч. Мы ўсё ж такі стэлсавікі, у нас іншая спецыялізацыя. О, мы адкрылі максімальнага ўзроўню Kinetic Blast. «50 дамага на 5». Почекайте. Push away anything within 5 метров of the targeted area. То бок яно у далечыні стварае нейкую targeted area, то бок плошчу, на якую уздзейнічае. І там яно уздзейнічае ў радыусе 5 метров. Кайфова. Насамрэч мяне цікавіць вось гэтая халера. З улікам таго, у якія насую заўжды ўзнікаюць праблемы з электрычнасцю, я б хацеў сабе вось гэта літаральна зрабіць. І ў нас літаральна на гэта хапае нейрамодаў, але для гэтага трэба прасканаваць да халеры фантомаў спецыфічных. Таму, відаць, не зараз. Перапрацоўка павялічвае колькасць здабываемых матэрыялаў на 20%. Вітанкі, містер Стынкер. Так, у нас вось ужо прамацаваная мімікрыя. Мы можам ператварацца на невялічкія аб'екты і лёгка можам ператварыцца ў дранік. Але з гэтым ёсць небяспека, нас могуць з'есці. Відавочна. Так, ну гэта такое сабе. У мяне ёсць спакуса прамацаваць інвентар максімальна. Але з улікам таго, што за колькі там мы ўжо гуляем, за 20 гадзін усяго толькі адзін раз у нас цалкам забіўся інвентар. Я не думаю, што гэта варта таго. Можна стэлс прамацаваць. Мы можам нават спрынціць безгучна. І што вось гэта добра выглядае. То бок, калі хтосьці нас не бачыць, мы яго яшчэ мацней фігарым. Давайте ўсё ж такі гэта прамацуем, таму што на гэтым у мяне пабудаваная ўся стратэгія гэта самага бойкі. То бок мы кагосьці бачым, мы чакаем зручны момант, фігарым яму ў спіну ці магіяй, ці шатганам, і потым дабіваем па сітуацыі. Так. Для гэтага ў нас не хапае аднаго нейрамоду. Каб зрабіць яшчэ адзін нейрамод, нам патрэбны яшчэ адзін метал. Зрабіць яшчэ адзін метал насамрэч не той, каб цяжка. Дарэчы, што я ўзгадаў з папярэдняга стрыму. Мы тады з кантужанай галавой праляцелі міма ткача, спужаўшыся яго, таму што мы толькі забілі аднаго ткача, а тут яшчэ адзін вылез. А потым я такі падумаў, пачакайце, але ж мы гэтага ткача не прасканавалі.
I can help you. Таму трэба будзе вярнуцца туды і дасканаваць гэта адкача. Абавязкова. Не глядзі на мяне, я чалавек. О, все, дзверы адкрыліся, файна. Цяпер тут нашмат больш зручна хадзіць. І хадзіць мы, вядома, будзем з шатганам, таму што мы надрукавалі сабе набойчыкаў. Што можна перапрацаваць у метал? Давайте вось сюды мы зараз сцягнем усялякае, кінем сюды гранатку і будзем спадзявацца, што вось у гэтым усялякім будзе дастаткова металу. Мы такое ўжо рабілі, памятаеце? Магчыма, і зараз будзе дастаткова эфектыўна. Пачакайце, а я пхаю? Я толькі вось заўважыў. Ой, слухайце. То бок, проста ідучы, я не магу пхаць цяжар 3-го ўзроўню. Але калі ў мяне ў руках ёсць цяжар 2-го ўзроўню, хе-хе-хе, трошкі зламалі мясцовую фізіку. Ля, прашпільна. Лайфхак. Так, ну гэта незручна стаіць, не дапхаем. Окей. Так, штосьці разляцелася надта. Во. Давайте яшчэ што-небудзь прынясем. Дарэчы, ці можна разабраць на... Good to see you again, Dr. Yu. Ці можна разабраць на элементы гэтага самага? Станок. Ідэя дурная, але чаму бы і не? Во, слухайце, вось дзе у нас да халеры металу. Бляха, далёка туды цягнуць. Давайте ось адразу сюды і кінем усё гэта. Тут яшчэ сметнік. Ён таксама выглядае даволі металічна. Мы надрукавалі да халеры ўсяго карыснага і зараз пойдзем далей даследаваць мясцовасць. О, і халеры сабе. А, ён выключыўся. Як цябе ўключыць? Ніяк. То бок тут можна крыніцы асвятлення вырубаць, робячы больш глыбокай цемру і, адпаведна, больш зручнае для нас. Пачакайце, я ж гэтае шкло разбіваў. Чаму яно зноўку цэлае? Штосьці таемнае тут адбываецца. Так.
захоўваемся. У гэткіх выпадках, калі мы робім нейкія эксперыменты, абавязкова трэба захоўвацца. Таму што оба. Мінерал. Синтетик. Давайте поглядим, як яно зараз у нас. Ну, слухайте, теперь хапае. Блин, як хочется яшчэ сюды кинуть. Але все ж таки стрымаемся. Гэтыя гранаты надта карысныя. Іх можна будзе выкарыстаць і для чагосьці больш сур'ёзнага. Пек. Нейрамод мне яшчэ адзін, калі ласка. Яшчэ нават два можна зрабіць, але пакінем трошкі металу на той выпадак, калі спатрэбіцца яшчэ зрабіць набойчыкаў на шатган. Але ж гукі там жудасныя. Вось нейрамод, security, стелс-атака. Вось гэта я люблю. Все, пайшлі далей даследаваць. Я нагадаю, што дзесьці вось там далей у нас ёсць пакойчык з зброяй. Да яго абавязкова трэба дайсці і паграбаваць. Вітанкі, Эль Паўлік. Мне туркі вінны грашэй зноўку за рэкламу. А ты глядзеў рэкламу ад інтэрнэта ці ад твіча? А, глядзіце, там зачынена трошкі. Якога ўзроўню? 4-га, божухна. Ну, карацей, не варыянт. Storage AR1. На жаль, не варыянт. Але туды мы абавязкова ламанемся. А, калі гэта на твічы крутанулі рэкламу, то гэта твічоўская рэклама, і гэта таксама добра. В тым сэнсе, што ад твіча за прагляд рэкламы сапраўды мне капаюць грошы. Невялічкія, літаральна 1-2 цэнты за кожны прагляд, але гэта, ну, гэта ўсё яшчэ грошы. Сапраўдныя. Так, гэта жэўжык, які рамантуе нашу бронекамізэльку, але гэта яшчэ пакуль што запароленая. Потым разбяремся. Спачатку трэба даследаваць мясцовасць. Таму што ў гэтай частцы нас яшчэ не было. І тут можа быць што заўгодна. Good afternoon, Talos. Safety aboard Talos 1 is everyone's responsibility. Send all help requests or concerns to Deep Storage. Deep Storage. Шосьці у нас было, дарэчы, пра Deep Storage. Давайте зазірнем. Падсапорціў трошкі, ну. Дякую. Дякую за прагляд рэкламы. А, во, літаральна наш асноўны квест. Трэба ў гэты Deep Storage залезці. My way to Deep Storage, data processing facility of the Arboretum. Я ўсё яшчэ не магу вымавіць гэтае слово. Arboretum, вось як яно. Гэта дендрарум ангельскай. Так. Fabrication plan of... гэта той самы ключ. Карацей, асноўны сюжэт за студзень, то бок у нас тут некалькі магчымых варыянтаў, што мы можам зрабіць, што мы намагаемся зрабіць. Той жэўжык, што студзень, гэта наш
робот, якога мы сабе зрабілі ў мінулым, да таго як згубілі памяці, гэты жэўжык нас накіроўвае по таму плану, які мы самі сабе прыдумалі. І вось гэты студзень, ён кажа, што тут трэба ўсё знішчыць, таму што тут усё заражанае іншапланетнай халерай, калі гэта патрапіць на зямлю, усім капец. Трэба знішчыць усё, у тым ліку нас, але наш брательнік, ён не хоча знішчаць усё, не хоча гінуць самому, ён хоча пакінуць, ну, вядома, нас у жывых і захаваць даследаванні, якія на гэтай навуковай станцыі касмічнай адбываліся. То бок, ён хоча больш складаным спосабам вырашыць праблему, мы хочам усё знішчыць, але яшчэ можам паслухацца не студзеня, а снежаня, які наадварот хоча дапамагчы ну, фактычна ператварыць на іншапланецяніна. Я нават не ведаю, як гэта сказаць. То бок мы можам просто збегчы адсюль. За напрамкам снежання мы можам знайсці картку нашага брательніка і з дапамогай гэтай карткі скарыстацца ягоным гэтым касмічным чоўнам выратавальным і просто збегчы адсюль на зямлю. Магчыма, ёсць яшчэ некаторыя усялякія магчымасці, але гэта яшчэ я не ведаю. Вось, карацей, асноўная гісторыя за студзеня, ось яна сюды, то бок нам трэба вось гэты Deep Storage. Ёсць яшчэ снежанеўскі напрамак. Трэба залезці ў офіс нашага брательніка і знайсці там картку ад выратавальнага чоўна. Ну і гэта ўсё усялякія іншыя гісторыі, якія нам таксама трэба развязаць, дарэчы. Так. Офіс брательніка у нас вось тамака, мы бачылі на мапе. Вось мы тутака знаходзімся, тут у нас ліфты, тутака у нас офіс брательніка. Эк, халера, чаму цябе не бачна, вось. А вось, дзе мы зараз знаходзімся, тут уваход у гэты самы storage. Давайте спачатку зазірнем у офіс. Гэта выглядае даволі цікава. 4-й ўзровень, сур'ёзна. Халера. Окей. Хакнуць ліфт у нас не атрымліваецца, гэта значыць, што мы будзем карыстацца дзядоўскімі метадамі. Геть. Дзядоўскія у нас метады вось гэткія. Зараз толькі прыдумаем, як гэта менавіта зрабіць. Таму што, ну, тут сур'ёзная вышыня. І тут не надта зручна будаваць усё, што трэба пабудаваць. Гэтая пена, яна даволі непрадказальная, то бок вось гэтыя згусткі, яны рознага памеру кожнага разу. Ай-яй-яй. Оба! Не атрымалася. Але і не ўпаў. Бачце, яны то маленечкія, то велічэзныя. Калі трэба залезці на другі паверх, яно прасцей. А тут у нас 4-й.
Холера. А чому я у стелсі? Ля. Опа, залезли. Нейкім цудам. Нам во-во-во, мы амаль што далезлі, дарэчы. Подстелим сабе. Ля, зваліўся. Як я там зрабіў ось гэтак? Як я сюды залез-то? Во, залез. О, залезлі. Ну, не той, каб гэта было надта свядома, у тым сэнсе, што я не той, каб кантраляваў працэс, але дастаткова хутка, як на мяне. Так, брацельніка, як я разумею, тут няма. Але можа быць што-небудзь накшталт турэлек. You used to sneak into my room when we were kids, hack into my computer. I still remember when you ruined my Galactic Conquistador save files. I broke your arm when I found out. Ого. I regret that now. But I'm still not fond of you messing with my stuff. Брацельнік распяваў нам гісторыю з мінулага. Ля, якая музыка заспакаяльная. Карацей, у дзяцінстве мы залезлі ў яго пакойчык, хакнулі яго кампухтар і сапсавалі захоўванне ягонай гульні. І за гэта ён зламаў нам руку. Карацей, брацельнік, ён такі сабе. А, вось гэта, дарэчы, той код, які нам падказаў Снежань. І тут мы бачым чып. Яго зараз усталюем. Картка. І нейрамоды. Your only option is to escape. Get the word out about what's happening on Talos 1. Alex has a private escape pod. It's locked up. I made a copy of the key and hid it on top of the data tower, near the chair. You know the one I'm talking about. Listen, there's more at stake this time than just us, or this station. If just one of those creatures made it back home, then we're lost. Больш нічога I keep няма. having this dream. I'm just staring into the black between the stars. There's something there. I know there is. I just can't see it. Я з If it мінулага sees me, I can feel it. моцна баяўся іншапланецян. I know you know what I'm talking about. Or you will, soon. О,
Месяц. Наш брательник тут насолоджваўся краявідамі. Псіхічны, ну ёсць такое, так. Не без гэтага, так бы мовіць. О, нычка. Файна. Гэта у нас Stand Clear. Слухайце, а гэта што? Гэта хутчэй за ўсё і ёсць гэты эскейп-под. Бачыце? Тут сходы выдвигаюцца, і мы туды заходзім. Не халеры сабе, як лакшарі схавано. Мяне насамрэч больш цікавіць дах вось гэтага будыначка. Там што, бачыце, там нібыта гэты дах адкрыты. То бок праз дах можна пралезці ваўнутр. Плюс яшчэ адна рэклама, ухваляю. У большасці гледачоў, вядома, стаіць які-небудзь адблок, таму рэкламу гэтую не бачыць. Але вось дзякуючы Эль Паўліку, які карыстаецца тэлефонам і турэцкім інтэрнэтам, я здабуду сабе аж 2 цэнты. Вельчэзна дзякую. Так, ну вось все мы паспяхова даследавалі пакойчык нашага брацельніка. Яшчэ трэба вось там пашвэндацца, бачыце, там штосьці ляжыць. Ну-ну. Опа-на. Хтосьці тупае. Бляха. Я зваліўся. Ретрит. Стелс-ретрит. Так, а гэта у нас куды? To the bridge. Што значыць bridge? Захаваемся. Давайте глядзець, хто тут до нас прыйшоў. Вогненны. Не, вядома, што мост. А ў якім сэнсе мост тутака ён? Тут ж гэта хутчэй за ўсё не мост, ні халеры. О, слухайце, мы такого яшчэ аніводнага разу не сканавалі. Тэрмал фантом. Слабы да фізікі, імунны да вагню. Няблага, няблага. Бляха, колькі тут месца. Ля, глядзіце, гэта ж колькі ў іх рэсурсаў было. Каб яны рабілі халера статуі ў космасе. Звонку. На знешнім баку станцыі. І паглядзіце на яе памер, каб вось гэтае зрабіць і транспартаваць у космас. Гэта столькі рэсурсаў трэба ўваліць, што, бляха, я не ведаю, калі шчыра. Псіхічная фактарагана. Гэткая растрата рэсурсаў, гэта проста жуда. Трэцяя рэклама ўжо. Файна. Да пабачэння! Я кажу, да пабачэння! Паспеў трошкі цапануць. Колькі нам спатрэбілася 3 набойчыкі і
одна супер-пупер вось гэтая халера у галаву прыкладна са стэлсу. То бок дастаткова моцны жаўжык. Это нейкая нататка, арборетум, трыным. Ну, прыгожанькія дрэвы, дарэчы, па ім чэз усё можна нават лазаць. Паглядзіце, колькі гэтых статуй тут. Гэта вось менавіта вакол арбарэтуму просто для прыгажосці панатыкалі у космасе. Психічныя. Looking Glass Relaxation Area. Давайте поглядим на Looking Glass. Вау. День добрый. Томас Такер. А шо гэта? Трошки сыкана, таму давайте захаваемся. Ну, нейкая трошки схованка, бачце. Скотыняка. Я ж заўважыў. Все, конкретно гэтых мімікаў да халеры фактычна супер мімікаў мы прааналізавалі ўжо максімальна. Ля, яшчэ адзін. Якія скатынякі зладзілі на мяне даволі якасную пастку, я вам скажу. Два міміка хаваліся побач з гэтай самай з аптэчкай. Жосць. Нас нават трошки пабілі. Давайте з'яму нарэшце ўсю тую ежу, якую мы цягаем для чагосьці. Усялякія яблыкі, бананы. Шо яшчэ? Гэта ў нас півас. Півас піць не будзем. А, во, яблык. Ну, слухайце, не дарма зазірнулі. Мне спадабалася. Так. Вы, бляха, ошалели ці як? Рэт-рэт на больш светлае месца. Цяпер без маркераў іх нашмат горш бачна. Але ўсё яшчэ трошки бачна. Якія скатынякі. Я ж бачылі псіхаскоп уключыў. Ля, глядзіце, які тут. А, гэта тое месца, дзе мы былі, глядзіце. Дзе мы швэндаліся. То бок тут нават вада несапраўдная. Гэта просто экран. А як адтуль выскачылі халера мімікі? Адкуль? Капец, яны мяне напужалі, я вам скажу. Так. Скотыняки. Так, у нас уже... А, глядите, еще одно знайшлі. Давайте протягивать, промацовывать наш дробаш.
яму яшчэ одно паляпшэнне да супермаксімальнага ўзроўню. Але гэта, дарэчы, яшчэ не ўсё. Калі я не памыляюся, там у гэтых самых у нашых здольнасцях, якія можна прамацоўваць, тамака у нас ёсць штосьці пра магчымасць паляпшаць зброю звыш таго, што ў нас магчыма прамацоўваць, ну, вось, так бы мовіць, за планам. То бок, блин, прамацоўка тут піпец якая прапрацаваная і складаная. Так, ну шо, давайте такі злазім у гэты Deep Storage, захаваемся. Ля, мне шосьці тут не надта падабаецца. Музыка супакойлівая. Але я бачу нябожчыкаў. Там, дзе ёсць нябожчыкі, там ёсць мімікі. А, і гэта, дарэчы, бачыце, у нас гэты самы выхад у космас. Цяпер таксама і адсюль мы можам вылятаць і хутка перасоўвацца між месцамі усялякімі. Замест таго, каб ляцець вось той трубой, памятаеце, як мы сюды лезлі, замест гэтага можна будзе проста транскрайб. Ivy, what is it? How's it coming? I can't get this damn thing open. Where's Danielle? Still not answering. What's wrong? Danielle tied the lock to her voice. We need her to speak the key phrase or we're not getting in here. Would voice samples work? Transcribe recordings? Yes, if they have the right words. Or if we gathered enough to map her voice to a consonant and vowel list and started running patterns. I'll see if I can find her. Or her transcribe. I'll check her room first. All right, Ivy, but look, don't do anything stupid, okay? Ivy? Ivy? Shit. Damn it, Danielle, where are you? Ого. It's unlikely Chief Show is still alive. I advise you follow Zachary West's strategy. Hack together voice samples. Your transcribe is equipped with the necessary software. It's how you made my voice. Danielle's cabin might be a good place to get started. Карацей, якая у нас тут сітуацыя? Каб прайсці ў гэтае хранілішча даных, трэба яе адкрыць з дапамогай голасу. Яна адгукваецца на голас нейкага Дэніелса, і я так разумею, гэта не мясцовы шэф, не ведаю, гэтай самай бяспекі, магчыма, так ці інакш. Нам трэба ягоны голас падрабіць, а для таго, каб яго падрабіць, нам трэба пралезці у ягоны пакойчык. То бок, як я ўжо казаў, тутака ёсць цэлы велічэзны аддзел з, ну, пакойчыкамі, дзе людзі жылі. То бок, мы ўсё гэта бачылі, лабараторыі, усялякія, ўсё гэта было месца, дзе яны працавалі. А яшчэ ёсць пакойчыкі, дзе яны жылі. То бок, ну, фактычна гэта як это самае, як інтэрнат. Тамака у нас ёсць пакойчыкі літаральна ўсіх, таму мы, хутчэй за ўсё, знойдзем усялякія цікавыя звесткі пра ўсіх жэўжукаў, якіх чулі, пакуль сюды ішлі. І там мы знойдзем таксама прыклады голасу гэтага халера Дэніелса, каб пралезці сюды. А вось, дарэчы, той самы Захары, якога мы чулі. Адкуль картка? Во, і картка менавіта ад інтэрнату. Б2. Не халер сабе. Мапа скарбаў. Б2. Глядзець ось сюды.
Вось гэта мне падабаецца. Калі тут гэта ўжо другі раз, калі мы ў гульне сустракаем нататкі рукапісныя, у тым сэнсе намаляваная мапа. Не проста вось мапа, якая як вось тутака электронная, не, намаляваная мапа. А вось, дарэчы, той самы бридж. Medical Bay. Трэба знайсці што-небудзь, што будзе выглядаць ось прыблізна як той, што мы бачылі. Ёсць імаверна, што гэта маўся на ўвазе будыначак з замбакамі. Таму што, вось глядзіце, калі яго павярнуць, а тут, на жаль, няма магчымасці паварочваць. Карацей, калі яго перавярнуць трошки, ён будзе выглядаць ось прыблізна як тая форма на мапе. Іншая справа, што ён знаходзіцца на ўзроўню 3, а не 2. Але, магчыма, гэта проста іншае месца. Так, мы зараз ось тут знаходзімся. Адсюль, бачце, ёсць два напрамкі на мост. Ну, хутчэй за ўсё, гэта капітанскі мост маецца на ўвазе. І пакойчыкі каманды. Інтэрнат будзем называць. Crew Quarters. Мы ўжо, дарэчы, бачылі ўваход, не маглі ўвайсці, таму што ў нас карткі не было, цяпер картка ёсць. Але спачатку зазірнем на бридж. Тут мы, дарэчы, ўсё палуталі, што трэба. Захоўваемся. І ідзем. Нікога не з'явілася? Please report to the nearest muster station. Бла-бла-бла. Вось у нас, карацей, бридж. Зноў ж таки, захоўваемся. І такія. Хоба. А тут ёсць што-небудзь цікавае? Шосці няшмат тут цікавага. Ну, гэта хутчэй за ўсё лакацыя невялічкая будзе, таму што ну, шосці мне так здаецца. Але ну, давайте паспрабуем зазірнуць, таму што ісці ў інтэрнат гэта ісці па сюжэту. Па сюжэту мы пакуль што не збіраемся. Увогуле не факт, што мы пойдзем менавіта па плану студзеня. Магчыма, мы ўсё ж такі застанемся ў снежні. Ай-яй-яй. Мне тут не падабаецца. Ушо! О, бляха, гэта бачылі. Што гэта было? І чаму яно гэтак вылецела? Найтмар. І нейкі адлік, глядзіце, ідзе. А што гэта значыць? Што гэта за адлік? Так, гэта быў звычайны мімік, але я з яго абасраўся, як не ведаю з чаго. Нас заўважыў нейкі суперфантом, і цяпер у нас нейкі адлік.
Вы ж яго бачыце, так, вы яго трошки бачыце, яно бачыце там пад чацікам трошки. 2 хвіліны нам трэба рабіць што, хавацца? Ну, я буду хавацца. Выбачце, але гэта было, ну, піпец сыкатна. Дзень добрый. Нейрамодзік, дзякую. Лапша, локшина. Ля. Я буду хавацца, ну вас у сраку. Во-во-во, залезем. Залезем на дрэва. Дзе яно там, божухна? Будем на ім сядзець. Во-во, все. Гэта быў скрипт ці не скрипт, ці што гэта было? Таму што гэта было піпец як рэзка. Так. Вось, Б2. Тут нейкі ўваход. Не, хутчэй за ўсё гэта не Гринхаус, таму што ў Гринхауса ўваходы не тут така знаходзіцца. Вось гэта выглядае як уваход. Штосьці я спужаўся і забыўся, што я хацеў зрабіць. Я хацеў апошняе прамацаванне зрабіць на наш драбавік. Ну, Enter. І мы атрымалі ачылку Fully Upgrade Weapon. То бок у нас максімальна прамацованая зброя. Цяпер мне трошки спакайней, але толькі трошки. Таму што супраць Найтмара, ну, то бок гэта выглядае як тая халера, якую мы бачылі, калі ўваходзілі ў гэтую мясцовасць. Памятаеце? Калі мы толькі зайшлі, там у дзверы мы бачылі нешта жудаснае, і вось хутчэй за ўсё гэта яно. Так, пачакайце. Раз, два, тры. 4. Слухайте, а гульня-то казуальная? Ну, у тым сэнсе, што калі мы залазім у інвентар, у нас яна ставіцца на паузу. Глядзіце, трошки згубіўся цень ад дрэва, і таму мы нібыта у паветры вісім. А як жа імерсіўнасць? Ну тут, ну слухай, тут хутчэй за ўсё гэта тлумачыцца кампухтарам, то бок бачыш. О, і гэта як квест? Гэта быў як квест, уяўляеце? То бок за намі паляваў Найтмар, і мы ад яго збеглі, гэткім чынам выканалі квест. Цікава. Дык вось, пра кампухтар. Гэта нейкі незвычайны кампухтар. Калі мы яго дастаем, глядзім, мы яго прыкладаем да вока. Хоп. То бок мы не проста глядзім у штосьці, што трымаем у руках, мы яго прыкладаем да вока, і, магчыма, гэта яно працуе дзесьці на ўзроўні да халеры нейронаў. Гэта цалкам імаверна, калі мы размаўляем за тэхналогіі, якія тут у нас ёсць. То бок мы проста так хутка працуем з гэтым кампухтарам, што здаецца, нібыта ў гэты момант у нас все на паузу становіцца. А насамрэч гэта вось проста мы такія хуткія. Так, карацей, на брыдж я пакуль што не хачу. Пашлі ўсё ж такі трошки па сюжэту пройдзем. Цябе мы палуталі. І вось у нас
Інтэрнат. Хух, ну що, полезли ў інтэрнат. Там будзе да халеры ўсяго і ў асноўным, вядома, нататак. Таму што, ну, гэта пакойчыкі асабістыя, набітыя ўсялякімі лістамі, кніжкамі, успамінамі, усялякім гэткім. Ну і хутчэй за ўсё будуць мімікі. Таму што гэта месца, дзе было шмат людзей, а дзе было шмат людзей, там шмат магчымасці. Опа-на. Цішэй. Гэта зомбі. Looking for me with black eggs behind your eyes. Come closer. Yes. A little closer. Гэта, бляха, шо такое? Stupid puppet. What? You too? You want to come into a kitchen? Good. Come. Cook's Request. Даследаваць кафетэрый. Шо? Карацей, тут ёсць, відаць, нейкія выжыўшыя, які сядзіць у кафетэрыі. Так, до нас ідзе зомбі. Keep sending and sending. One more. Integrity Can't damaged. think with all the puppet bombs. Ау! Ён выбухнуў. How many? Ля, там яшчэ фантом. Huh? Can't get me. Can you? Слухай, Жэўжык, ты мне ў вуха не шапаці. Нейкі адбіты Жэўжык штосьці намагаецца нам давесці. А у нас тут нейкая лухта з зомбямі. Трэба праверыць, як гэта працуе, то бок. О, паляпшэнне, дзякую. Яны што, сур'ёзна выбухаюць? Why do you obey? You can't fight a bit, stupid beast. You think you can kill me with them? Мы знайшлі картку ад аптэкі. You run out of puppets, huh? Бляха, якое неутульнае месца. Мапы гэтага месца, дарэчы, у нас пакуль што няма. Recreation Center, вось кафетэрыя, дарэчы, туды мы не спяшаемся. Там сядзіць нейкі адбіты Жэўжык. А вось гэта нас... Не, гэта ліфты. Не актываваныя, дарэчы. Бляха, якое месца. Так, сюды мы пралезці можам. Але гэта будзе гучна. Алло? Вылазь. Вылазь, табе кажу. Во. Открыли.
Мімікі ёсць? Точно няма? У Аргана спаліла чарговага чипфьюверса. Skeletal Repair Fabrication Plan. У нас, здаецца, такое ўжо ёсць. Бярым, бярым. Бярым, бярым. Все бярым, все перапрацуем у арганіку. Пакуль што аператор нам не трэба, няхай не лётае тут. Хух. Тут есть лифты, а есть и просто сходы, то бок. Жить можно. Цікава, дарэчы, зараз мы схаваемся дзе-небудзь. Вось тут такая под крэсла так залезем. А, ну дарэчы, гэта ж не абавязкова, таму што ў нас спыняецца час. Я забыўся. А што я хацеў паглядзець? А, я хацеў паглядзець статыстыку. Зараз мы забілі зомбака. Ці лічыцца гэта чалавекам? Human Kills 2. Шаноўныя, мясцовыя зомбі гэта таксама людзі. Таму будзем намагацца іх не забіваць, мабыць. Ля, якое цікавае месца. Я сюды хачу. Нікога няма? Так, вось цяпер у нас ёсць мапа гэтай мясцовасці. Ой, матка бо! Вы, бляха, паглядзіце. Вы паглядзіце, які тут кафетэрый. Колькі тут месца. У іх нават басейн ёсць. А ўсё вось гэта пакойчыкі асабістыя, бачыце? Crew cabins. Вось гэта у нас другі ўзровень. Тут тэатр, працяг кафетэрыю. Recreation Center таксама другі паверх ёсць. Гэта у нас, перапрацоўка. А варштату няма? Крацей, капец. А гэта што? Classified. Ну, карацей, гэта не адкрыццё дзвярэй, на жаль. Я спадзяваўся, што тут будзе яшчэ адкрыццё дзвярэй. Джим-код. У нас ёсць код ад мясцовага фітнес-цэнтру. Не тое, не тое. А гэты код усё ж таки нам трэба будзе ламануць, на жаль. Вітанкі, так, Прэй просто шыкоўны. Супер-пупер імерсіўная халера. Столькі месца, столькі магчымасцей. Я ў захапленні. Ховачэ. Осторожно. Че. Ля. Не поспел. О, поспел. 0,41. Доли секунды. День добрый, пани. Так, это... О, 3 нейромоды. Ля, набойчиков на шотган насыпали.
Кайфова. Колькі там цяпер? З улікам таго, што шатган у нас максімальна прамацаваны, гэта максімальна добрыя навіны. Кайфова. Так. У нас нейрамодаў цяпер да халеры. Глядзіце, мы прасканавалі тэрмічнага фантома, і ў нас адкрылася галіна супертэрмал. Супертэрмал. І, дарэчы, у гэтай галіне ёсць той же самы прышпіл, што і ў электрычнасці. Глядзіце, мы менш атрымліваем дамагу і ператвараем дамаг ад вагню у ману. Як і гэты самы, як і электрычнасць. Гэткая ж ёсць. Адпаведна, хутчэй за ўсё, гэткі жа прышпіл ёсць і у кінетику. Бляха, я хачу гэта прамацаваць. Можна будзе любыя пашкоджанні, якія мы атрымліваем, ператвараць у псі-энергію. І гэткім чынам больш паспяхова лупашыць варагоў. А што я хацеў прамацаваць? Я ўжо забыўся. Security. Стелс хутчэй за ўсё. Тут у нас что? Пси-пул павялічваем до 200. Гэта даволі няблага. Вось гэта, дарэчы, таксама карысная халера. У наш псіхаскоп можна будзе дадаваць дадатковыя чіпсеты. Давайте павялічым колькасць маны і бахнем дадатковыя чіпсеты. І, дарэчы, можна будзе... Так, тут штосьці сметнік трошки. Во, у нас тут новый чипсетик есть. Супертермал чипсетик. Павелічым хуткасць скану. Ключом мы уже давно, дарэчы, не карысталіся, таму давайте поставим супертермал чип. Тут у нас стаіць усё. Няблага. Глядзіце, малюначак дзіцячы. Гэта, мабыць, Леа Мейс. Мае дзіцёнка. І адсюль малюначак. Калі мы знойдзем яе пакойчык, можна будзе пачытаць, думаю. Дарэчы, вось ужо пайшлі асабістыя пакойчыкі. Гэта у нас фітнес-цэнтр, ад яго у нас ёсць пароль, але мы туды спяшацца не будзем. Спачатку... Ну, у нас, блин, до халеры месца, выбачце. Трэба па чарзе, так бы мовіць. Так. У нас ёсць вентыляцыя. Бляха. Гэта шо было? Гэта, бляха, шо было? Фух. Я спужаўся. Хтосьці тут... во, тут зомбак лазіць. Шо ж ты тут так лазіш? Балда. Страшно ж. Так, карацей, для таго, каб улезці
ось у ту вентиляцію нам треба пасунуць цяжар трэцяга. Рыт-рыт! Заўважыў ён на сцяне. New psionic aptitude available. Капец. Иди в сраку, зомби. Забей зяпу, коли ласка. Так, мы заховались. Давайте еще раз заховаемся и поспробуем вальнуть электричного жевжика. Ау! Дарэчы, ён нас амаль забіў. Нам спатрэбілася 4 кінетычных разрады яму пуляшыць у галаву. Моцны скатыняка. Ну, яшчэ трошкі з драбавіка навалялі. Але будзем спадзявацца, што яно таго было варта. Вядома, тут можна было па стэлсу ўсё зрабіць. Але... Так, ну, здаецца, нікога няма. Оркурк. О, тут можно закрыться, слухайте. Тут можно сховаться, закрыться и двери закрыть. Кайфово. Нейромодик. Шатган критикал. Почакайте. Мы знайшлі чипсет на крытычнае пашкоджанне ад шатгану. Вау! Так, что мы выкидываем? Мы выкидываем... Не, спидскан не выкидываем, выкидываем это. Кайфово. Теперь наш шатган будет... Ну, яшчэ больш люты. Мунрок статью. У кагосьці у гэтым пакойчыку вось аж столькі месца займае статуя ў выглядзе луннага каменю. Месячна. Шосьці гэта адчуваецца неяк дзіўна. Давайте паспрабуем ламануць кампухтар. А, дарэчы, ігвы, штосьці знаёмае, яго ўзгадвалі. Бляха. Ай-яй-яй. Трошки не даю рады. Але паспеў. Так, ну гэты у нас ёсць чарцёж, але ўсё адно дзякую. Имейл. Доктор Игве.
Трэба паразмаўляць. Б'янка Гудвін. Б'янку Гудвін мы таксама, здаецца, бачылі мёртвай. Так. Далей. Сюды мы можам пралезці ў выглядзе міміка. Але спачатку паглядзім, што ў нас тут. Так, а тут у нас яшчэ одна дзвер адкрытая. Што гэта за месца? Гэта гальюн? Тут така 100% будзе мімік. Ось 100%. О, я ж казаў. Я казаў. Гэта що было? Полтергейст. Бляха, навальваюць хорору, слухай. Максимально ухваляю. У нас ёсць полтергейст мімік. Гэтыя жэўжыкі мне псавалі жыццё ў сталкер, і глядзіце, і тут яны таксама ё. Півас. Полтергейст. Зараз мы зазірнем, пачытаем, што за яны такія. Так. Дата. Дарэчы, у нас там штосьці адкрылася, дзякуючы гэтым полтергейстам. Полтергейст. Бла-бла-бла. Ненармальная частка тыфонскай экалогіі. Слабыя да вагню. Remote manipulation, lift field. Зараз паглядзім, што ў нас адкрылася дзякуючы гэтаму. Вось тут така. О, глядзіце, у нас тут магчымасць маніпуляваць гравітацыяй адкрылася. Create колонну уверх 7 метраў на 15 секунд. Можна хапаць варагоў гэткім чынам у пастку рабіць. Так вось 12 метраў. Слухайце, а сябе можна гэткім чынам падымаць? Я цяпер хачу. Трэба яшчэ пасканаваць полтергейстаў, каб здабыць гэтую вось магчымасць, здольнасць. Блін, усё хочацца прамацаваць. Я ўсё хачу прамацаваць. Тут надта смачна. Аж занадта смачна. Так, там у нас космос. No smoking. Так. Ну так, я бачу, що замочак. Але замочак мы можам абыходзіць. Замочак прыбіраецца, калі мы падыходзім з карткай, але каб дазнацца, што гэтая картка ў цябе ёсць, трэба падысці. Так, ну што, вентыляцыя? Все як мы любім. Божух, на што тут робіцца? А, гэта просто дрэва стаіць. Так, вось мы пролезлі. А, халера. Шкло. Так. Мімікі ёсць? Хтосьці, глядзіце, тут быў да халеры баявіты. Гантелькі. Як думаеце, колькі тут кілаграмаў? 75 кілаграмаў кожная. Вось гэта гантелькі. Вось гэта я разумею. І да халеры зброі.
Ухваляю. Так, і нешта рэлігійнае жа ўжо чытаў. Не ведаю, хто тут жыў, але я не хачу з ім знаёміцца. Так, кейс. Паляпшэнні для зброі. А кампухтар мы зараз лабанем. Сара Элазар. Штосьці знаёмае. Не, ну гэта хутчэй за ўсё кілаграмы, ты паглядзі на іх. Хутчэй за ўсё гэта 75 кілаграмаў. Ну, вядома, жартую. Хутчэй за ўсё гэта менавіта гэтая ось незразумелая амерыканская мера вагі. Так, халера. Пролазь. Да божухна. Че. Лягне зручно. Це. Блин, не поспел трошечки. Ну, все одно, гантельки на 35. Тут есть трошки меньше. Гэтыя на колькі? На 10. Даволі лютая Сара. Я нагадаю, тут у нас есть имя Сара Элазар. Тут жила. Так. Спробуем еще раз. О, зараз нашмат лепш нарандомілася. Пролазь, скотыняка. Невядома на грудзі. Так. Weapon. О, мы можем друкаваць паляпшэнні для зброі. Вось гэт неблагі чарцёж. Вось гэта, дзякуй табе, Сара. Ёсць што цікавае. Security escort. Something on the station. Зніклая картка. Алекс. И это так само от Алекса. Ну, неблаго зазірнули. Варта пазнаёміцца. Мы, здаецца, яе бачылі. Зараз я пераправеру, гэта сапраўды яна ці не. Не, гэта Лія. Але Сара Элазар штосьці знаёмае. Мусіць мы яе і ёйны труп таксама бачылі. Так, давайте перапроверим. Во, ось бачиш? Такі хоп. Можна открыть. Потому что у нас есть картка сюды. Мімікі есть? Так само бачу чарцёж. Ля, ён дзёбнуты. Паглядзіце, што ў яго робіцца. У яго наўпрост на койцы. Вселякі, глядзіце, сэрцы. Сэрцы ў слойку. Ну, просто чаму бы і не. Да божух, надай мне забраць кавы. Гэта у нас... А што гэта у нас было? Я не паспеў паглядзець. Гэткі чарцёж у нас ужо ёсць, але таксама няхай будзе. Смецця цікавага няма. Нічога няма. У файлах. Ось і гэта цікавае паведамленне, таму што тут узгадваецца supply shuttle, які прыбывае, то бок гэта човен, які прывозіць на станцыю всялякае карыснае. Келструп, цікава. Трэба будзе
Неяк запамятаць. Усе тут психічныя. Ну факт. Ну факт. Ну просто узяты псі гэта ну гэта мясцовая мана. Гэта вось яно. Мана поушн тут завецца псі-кіт. Вось дзе яно, дзе я згубіўся. Вось яно. Псі-хайпо. Дальше трэба выкарыстаць. Так, а зараз мы будзем ператварацца, каб вось туды пралезці. Захоўваемся. І пакаціліся сабе. Хова! А хто тут жыве? А мімікі ёсць? Здаецца, няма. Так, тут жыве Михайло Ильюшин. Прычым не Михаил, а менавіта Михайло. То бок гэта нармалёвы жыжык, а не тое, што мне адразу падалося. Дарэчы, вось гэты псі-хайпу мы набралі. Тут у нас гісторыя мясцовага Савецкага Саюзу. Гэта у нас што? Нататачка. Нічога цікавага больш, здаецца, няма. Што ў файлах? Шеф Ільюшин працуе ў псіхатроніцы. Сенсор дзвярэй у псіхатроніцы. Гэта можа нам спатрэбіцца, калі мы зноўку патрапім у псіхатроніку. Так, а вылезці адсюль нельга. Толькі ось гэткім жа чынам. Дарэчы, з улікам таго, колькі ў нас гэтай псі-энергіі цяпер, яно не тое, каб надта напружвае ў сэнсе гэтага самага вытрачання энергіі. Так, там у нас зомбі ўсё яшчэ ёсць, таму вось не спяшаючыся пройдзе міма. Пакутуе трошки. Тут у нас міргае святло, адпаведна, можа быць яшчэ які-небудзь фантом, таму возьмем дровавік. Бачу адкрытую дзвер. Бачу дзвер, ад якой у нас ёсць картка. Зараз жарэм. Оба! Ну што, панеслася? Мімікі ёсць? О, тут няблага, глядзіце. Экзатычны матэрыял ляжыць, паляпшэнне для зброі ляжыць. Ухваляю. Што за чарцёж? О, гэта, вось гэты чарцёж нам дакладна спатрэбіцца. Гэта чарцёж гранаты. Той, што перапрацоўвае ўсё наўкол. І яшчэ мы знайшлі нейкі новы чіпсет. Давайте глядзець. Інвентар, чипсет. Дазваляе лепш лутаць роботаў. Няхай будзе. Не той, каб крытычна карысны, але неблагі. Йорген Торштейн.
New employer, бла-бла-бла. Я в основном гляджу ў гэтыя месцы у пошуках пароляў усялякіх. Так, осторожно идем. Опа. День добрый, пани. Вы як? Вы все. А тут у нас як? Ага. А тут у нас хутчэй за все будут мимики. Сляды на подлозе. И все раскиданное. День добрый, пан. А, то бок яны адсюль выбеглі, а тут их ужо няма. Слушно? Слушно. Чартеж. Гель для пенагарматы. Такое у нас так само, здаецца, ёа. Батарейки для шокера, паперка. Что у вас есть? Нормалёва. Няблага. Яшчэ паперки. Все перапрацуем. Больш нічога карыснага, здаецца. Захоўваемся. Там што страшна, калі шчыра. Чуете? Тут хтосьці ёсць. А! Ён наўпрост тутака. Глядзіце, вось мы яго ўжо бачым. Ён нас не б'е зараз просто таму, што спыніўся час. Ох, зараз будзе боляча. А не, мы его ваншотнули. А чему там двери отчинились? Зноку полтергейст, яго трэба прасканаваць абавязкова. Ён не памёр. Я правильно разумею? Полтергейсты слабыя, але ў іх ёсць магчымасць хавацца. Мы яго паспелі засканаваць, таму трэба зараз будзе глянуць, ці з'явілася ў нас гэта самае. Не энергия, не морф. А дзе яно? А, во яно. Не, яшчэ не з'явілася. Мы ўжо двойчы прасканавалі полтергейста. Але ўсё яшчэ не з'явілася патэнцыяльна найбольш карысная здольнасць. Спакойна. Адсюль выходзіў жэўжык, ён ужо выйшаў. А, во. І гэта тое месца, у якое мы непасрэдна накіроўваліся. Тут жыў жэўжык, голас якога нам трэба скапировать. Мімікаў, здаецца, няма. Зламаны транскрайб. Трэба рамонт другого ўзроўню. Трекінг браслет. А, то бок нам яго труп трэба будзе знайсці. Ён згубіў свой транскрайб, і вось ён валяецца хутчэй за ўсё
забраць маё барахло з пакойчыка Эббі. Трэба будзе знайсці, напісаць выбачальны ліст і запланаваць усялякае. А, і ён выбачаецца вось перад гэтай Эббі. Хутчэй за ўсё, гэта былі некаторыя трошкі таксічныя адносіны. Працягваюць рубіцца ў ДНД. А, то бок ён хоча яе кінуць, відаць. Так. Архів. Nope, this sounded serious, so I wanted to shut my transcribe off. So, okay. А, so you're Даніэль asking me if it's Шоу, okay to гэта record дзяўчына. our game on the transcribes. Yes, I know using the memory is А not Эбі great. гэта I can't be having this яёная conversation. каханая. I'm so sorry. I'm gonna lose my job for even talking to you about this. What? What? Exactly. What you're going to do is have dinner with me. What? You say what a lot when you should say yes. Yes? See? All settled. Don't worry about the transcribes. It's not against regulation. So, are you gonna invite me to this game or not? Трошкі прыемнай рамантыкі ў космасе. І падчас гэтага ж мы здабылі гук яёнага голасу. Так. Ага. Вось, дарэчы, нам даюць нагоду зазірнуць на бридж. А вось гэта ўжо цікава. Памятаеце, мы... Цішэй, калі ласка. Мы знайшлі кавалачак мапы, дзе было пазначана, скарб. Божух, наколькі яго тут. Бляха-муха. Во, дарэчы, у нас абнавілася заданне. Карацей, гэта хутчэй за ўсё велічэзны квест працягам ва ўсю гульню, у тым сэнсе, што гэтых мап шонайменш штук 5. Давайте паглядзім, дзе яно будзе. В планах? Не. В нататках. I'm sorry. Трэжа мап. Вось гэтая трэжа мап. Гэта адна з... Ёсць імавернасць, што гэтыя мапы яны складаюцца ў пэўную сцежку, якая прывядзе да чагосьці канкрэтна. Гэта вось мясцовыя жыхары забаўляліся гэткім чынам. Яны, з улікам таго, што чаще за ўсё гэта частка ДНД. Неяк так. Частка мясцовага ДНД. Зашмат скарбаў не бывае. Вітанкі Метайгоры. Факт. Сур'ёзна! Нас забіла электрычнасцю на выхадзе. Я думаў прабегчы, атрымаю трошкі пашкоджання, ўсё будзе нармалёва, але нас проста забіла. Так. Мы ўсё даследавалі? Так, мы ўсё даследавалі. Я інстынктыўна захаваўся, таму ўсё нармалёва. Так. То бок, вось роўна на выхадзе адсюль у нас б'е электрычнасць. Як адсюль выскачыць? Дзякуй небу, у нас ёсць Phantom Shift, то бок мы можам трошкі тэлепартавацца, але ці дастаткова гэтага будзе, зараз дазнаемся.
Нет. Недастаткова. Чамусьці гэты... Вітанкі, дарэчы. Дарэчы, зараз зробім одну фішку. Я, здаецца, бачыў сярод ачывак прасканаваць свайго ўласнага двайніка. Хоба! Research complete. Морган Ю. Далі ачыўку. Паскудна прыгожанькі, слабасці, таксічная сям'я і резістанс, добрыя парады. Карацей, гэта такая жартоўная халера. Прышпільна. Але чаму праз дзверы нас гэтак недалёка закидывае гэта пытаннічка? Выходны і добра. Ну так сёння субота, сёння найлепшы выходны. І нас зноўку забіла. Чаму ён катэгарычна дрэнна праскоквае праз дзверы? Вось калі скокаць сюды, то глядзіце, хоп, праскочылі далёка. Колькі тут метраў? 5 метраў. А ў дзверы ён гэтак не можа. Таксама нічога не рабіў, ухваляю. Ну слухайце, а як цяпер адсюль вылезці? Можа тут ёсць якая вентыляцыя? Ну, потому что, ну, теоретично мы тут добренькі так заблокаваліся. Вітанкі Дэкамацу. Не, так, пушку я разумею, что яе можна скарыстаць, але для того, каб яе скарыстаць, трэба быць з таго боку, каб гэты шчыток запеніць. А адсюль я гэта зрабіць не магу. Таму што шчыток, які б'ецца электрычнасцю, ён там. Давайте паспрабуем усё ж такі боляча прайсці. Просто пахілімся максімальна, паспрабуем прабегчы. Выжылі. Але нас бахнула электрычнасцю. Але толькі часова. Unreal Tournament. Дарэчы, у Unreal я гуляў выключна ў першы і выключна толькі трошкі. І прычым выключна з ботамі, таму што у нас усе гуляліся ў кваку, а Unreal не цікавіў людзей. Ля, колькі тут месца, божухна. Адсюль у нас карткі няма. Ёсць хто? Чыста. Чыста. По класіцы. Туалеты у хорарах піпец якія жудасныя. Так, яшчэ раз нам даюць код ад гэта самага, ад фітнес-цэнтру. Разумеем. Я ўжо ведаю гэты код. Так, ці дасюль электрычнасць дабівае? Не, не дабівае. Тут карткі у нас не... Ау, бляха! Гэта яшчэ жудасна ў тым сэнсе, што я спужаўся зноў. Ауч! Скатынякі якія, ну.
Все, тут больш нічога карыснага няма. Все, просто да пабачэння, пня табе ў сраку. Ну так, вядома. Але гэта быў ужо не клуб. Гэта быў ужо інтэрнат. А ў клубе ў нас усе рубіліся у КС-ку. У асноўным. Але яшчэ былі прышпільныя забегі у сур'ёзнага Сэма. Зараз, пачакай, бачыш, там ліхтары выбухаюць, ёсць імавернасць, што тут побач ёсць да халеры злы жэўжык. Зараз мы схаваемся вось такім чынам і куснем штосьці зялёнае. Так, нотатка. О! Пришла посылка. 5744 на браме. Нікому не кажы. Вось гэта цікава. Вось дзеля гэтага я чытаю мясцовыя нататкі. Тут нічога няма. І тут ёсць яшчэ другі паверх. Нічога няма. А тут така. І тут така нічога няма. Стелс. Так, гэта що за месца? А що там? А, там ужо адкрыты космос. Окей. А чаму ты мяне пужаеш? Ты мне патлумач, калі ласка. Я себе побачыў і вырашыў, што тут ёсць вораг. Дзень добры. Яшчэ адзін персонаж. Глядзіце, тут нейкая алімпійская спартсменка спала. Неблагія чыпсы, дарэчы, ці ёсць у нас чыпсікі? Ёсць. Але гэта вегетарыянскія. Мабыць, не надта смачныя. Дарэчы, у нас зноўку інвентар амаль што забіты. Трэба будзе знайсці дзе і перапрацавацца. Не чапай смаколікі. Не чапай смаколікі, жары штосьці зялёнае. Жару. Не крычы на мяне, Рэгана. Що добра. Так. Вітаткі, мама, дрэнныя сны. Дарэчы, глядзіце. Нейкаму малому сніліся дрэнныя сны, і ён намаляваў літаральна фантома. То бок, шаноўны, гэта былі не сны, не халеры. А! Яшчэ бутылечка чагосьці. Бухло. Гарэлачка. Ёсць што цікавае? Даецца, няма. А, тут зачынена. Ніндзя палюе на гномаў, ну. Насамрэч не. Ніндзя зараз пайшла рубіцца ў настолкі. Вітанкі. Малях... Бляха, якое складанае імя.
Officer Falls. Офіцер? Malia, I have an important request. It's sensitive, though. I need to know I can trust you with her. Так. Surveillance matter. Yes, of course, sir. It's just that normally I can't do something like that without consent from Chief Elazar HR and another director. Those people report to me, Malia. Yes, sir. I understand. I want you to keep an eye on Annalise Gallegos. Where she goes, the house she keeps, visitors. I'll log everything on the security computer. Good. Send me your report at the end of the week. Yes, sir. Божухна, у кожным штосьці ляжыць амаль што. Всё трэба палутаць. Карацей, наш брацельнік сачыў за некаторай пані. І ў выніку афіцэр бяспекі мёртвая ляжыць. Wanted to check in on you, Sky. Just a normal hangover. I feel weird. I can't believe you got modded for Alex's clown show at the Tulip. Are you kidding? I've always wanted to play an instrument, but never had the time. It's like I can see the sheet music in my head. I feel like I've been doing this since I was 7. Besides, you are going to be on stage with me, right? Only to catch you if you suddenly collapse. And only if you keep me from punching Alex if I drink too much. Тут фішка ў тым, што гэта самае. Гэтую касмічную станцыю будавалі сродкамі літаральна ўсёй гэтай самай ўсёй планеты. Таму то бок прымалі ўдзел жыхары ўсіх краін, у тым ліку нават СССР. Тут ёсць мясцовы СССР былы. Вось гэта мы зараз пачулі, а гэта ў нас Enter. You got me really curious. Are you ready А, for your гэта instructions, не тое, my што lady? нам трэба. This better not get us into trouble. Not too much trouble anyway. First, you must journey to the tree where we carved our initials. And what if I bump into Julian Howard? Run like hell. Julian the ogre does not like people touching his trees or his fruit. Probably be a lot less grumpy. Anyway, beneath a stone you will find a magical key card. This key card will unlock everything your heart desires. Oh, well, I don't need a key for that. And don't worry about work. Michaela said you could take an extra shift since it's your birthday. І гэта яшчэ адзін другасны квест. Божух, наколькі тут усяго гэтага. Мы іх будзем выконваць трошкі пазней. Спачатку трэба даследаваць усю лакацыю, а ўжо потым думай, што там з гэтым самым рабіць. З тым, чым гэтыя людзі жылі. Як я і абяцаў, у гэтай лакацыі у нас да халеры гісторыі асабістых. Фітнес-цэнтр. Тутака у нас ходзіць зомбі. Слухайце, калі мы не хочам яго забіваць, што з ім можна зрабіць? Ці ёсць у нас магчымасць зрабіць гэты самы мейн-джек? Нема. Так. Але, ось праз гэта гульня нагадвае Біашок, таму што утапічныя аб'яднаныя намаганні ўсё адно прывялі да нейкага гаўна. Таму што аб'яднаныя намаганні дазволілі знайсці іншапланецян, і даследуючы іх, атрымалася вось гэта. Уся касмічная станцыя
мертвая. Ну, то бок, ведома, не вся. Трошки людей засталося. Вітанкі. Трошки менш людей засталося. Так, все трэба абшукаць. О, бляха, ўжо не лезе. Дарэчы, мяне зноўку пашкодзіла. Я не адсачыў той момант, калі гэта здарылася, халера. Карацей, мясцовыя зомбі, яны нейкія асаблівыя ў тым сэнсе, што забіваючы іх, адбываецца ось нейкі псі-выбух, і калі стаяць побач, табе боляча. Дзень добры. Выбач, хлопча, але ў мяне няма. Алло? Не халера сабе ўстаў і пайшоў. Шаноўны, калі я забіваю, трэба быць мёртвым. Дарэчы, я чую фантома дзесьці побач. Здаецца. То бок ён пачуў страляніну. Бляха, банан не лезе ў інвентар. Бляха, чыпсы не лезуць у інвентар. Што рабіць? Яшчэ банан. Трэба потым будзе вярнуцца сюды і дазбіраць. Яблык, гарэлка лезе ў інвентар. Бляха, паляпшэнне зброі. Яшчэ зомбака чую. Сажы яго. Дык мне ўжо няма куды. Яна жэрся як свіння. Давайте, дарэчы, паглядзім на... Што там крычыць? Не крычы мне тут. Дзесьці тутака у нас быў... Во. Ось тутака можна перапрацаваць на другім паверсе. Трэба выйсці адсюль, прайсці ў асноўны... Ці не, пачакайце, яно не на асноўным, яно на другім паверсе, але над жылымі пакойчыкамі. Халера. Карацей, фітнес-цэнтр гэта добра, але зараз у нас асноўная задача дастацца да перапрацоўкі, каб не вытрачаць гранаты на гэтае ўсё. Да пабачэння, шаноўныя, мы яшчэ сюды вернемся. Нам зараз на другі паверх. Так, тут... Калі дзверы адчыняюцца самі сабой, гэта значыць, што тут как хтосьці схаваўся. Ці, магчыма, яны проста адчыняюцца самі сабой. Так. У кафетэрыі у нас нейкі велічэзны квест, у тым сэнсе, што там сядзіць нейкі жэўжык, да якога трэба далезці. Ён нас да сябе запрашаў, а мы такія, так, нейкія нядобрыя гукі. Вось за гэтай сцяной хтосьці
Хтосьці люты. Там таксама у нас непрыемная халера вісіць. Крышталоиды. Скотыняка напужал. Там турелька разбитая. Тут конябошчык. З лікам таго, што тут да халеры бляха не лезе. Тут да халеры гэтых самых зомбякоў. Адпаведна 10 тут мусіць быць зомбі-майстер. Так, где мы? А, во, мы пришли туды, куды трэба. Варагі ёсць? Здаецца, няма. Файненько. Графшафт 0511. Ось гэта добра, мы зазірнулі. Нейкія гэтыя самыя саплай для Моргана. Морган Ю гэта мы, дарэчы. То бок это для нас. Так. У нас 3 пісталета. 3. Гарэлку ўсю скідаем. У нас 8 бутэлек гарэлкі. У нас, ну, ось гэтая халера, няхай яна стакаецца, пакуль можа стакацца. Чаго? Бляха, у нас 4 пісталеты. І ключ таксама лішні. Батарэйкі. Батарэйкі для шокера, у нас іх 1000, і калі іх перапрацаваць, у нас будзе 10 металу. О-о-о! Капец! Бяром, бяром. Перапрацоўваем. Бляха, колькі там зараз насыпецца. Усё гэта, што насыпалася, мы зараз не можам выкарыстаць, таму што тут няма варштату. Але тым не менш, давайте паглядзім. 21 металу, 21 хіміі, 21 экзотычных матэрыялаў, то бок мы можам да халеры нарабіць нейрамодаў. Трэба толькі дабрацца да фабрыкатара. Запаслівы, ну так. Дужа запаслівыя мы. Яшчэ варта прамацаваць нашага пісталета, таму што мы ім карыстаемся рэгулярна. А драбаш пры гэтым у нас ужо максімальна прамацаваны. Дарэчы, стан трэба трошки падвыправіць. Файненько. А, яшчэ півас забыў перапрацаваць. А, глядзіце, тут яшчэ штосьці ёсць. А, ну вось гэта батарэйкі да шокера, якія я толькі што 1000 перапрацаваў. Кайфова. Просто кайфово. Так файна залуталіся. Лутаманія. Так. Дзе яна? Што я збіраўся яшчэ перапрацаваць? Ну, яшчэ вось гэтыя батарэйкі. Півас.
І здаецца ўсё. Кайфова. І набойчыка у нас усё яшчэ да халеры. Дзякуючы таму, што мы іх надрукавалі загадзя шмат. Захоўваемся. Стэлс. І пайшлі далей даследаваць. Эть. Там у нас халера космос. Туды мы пакуль што не далезем. Так, палутаць гэта нябожчыка. Дзякую. Ну і давайте тады паглядзім, што ў нас на другім паверсе. Да фітнес-цэнтру яшчэ паспеем дабрацца. Штосьці тутака ў нас нядобра гучала. Туліп. Што такое туліп? Ля, я чую там хтосьці патэфонаўску дыхае. Трэба узброіцца. Ля, колькі тут месца. Карткі ў нас няма ад гэтага чагосьці. Ну не халер ж не бачна, алё. Дзень добры, пані. Дзякую, гэта мы перапрацуем. А, гэта вось там яно варушыцца. Бачыце, дзверы выламаныя. І нам зараз туды. Ці не сюды. Але тут ёсць нейкая вентыляцыя. Вітанкі, мужик. Дзякую за яблык. Што гэта за месца? А куды гэта вядзе? А, мы святло подрубілі. Так, хтосьці нас заўважыў. Ідзі сюды. Там быў мімік. Але ў цемры яго ні халер не пабачыш. Куды ён схаваўся, алё? Кудысьці збег скатыняка. Там у нас турелька. Слухайце, вось гэтае дыханне, ёсць імавернасць, што яно дыхае не проста побач, а яшчэ дзесьці ўнізе. Што ў нас ніжэй? Вось мы знаходзімся тутака, на першым паверсе ў нас закрыты пакойчык.
Але калі мы там праходзілі, там нічога не было. Ну, халера яго ведае, халера. Божухна! А шо ён бегае, як дзёбнуты? -1. Там яшчэ адзін. І тут яшчэ адзін. Вось гэтыя мімікі, непасрэдна гэтыя, яны нейкія дзіўныя, у тым сэнсе, што яны рэгулярна прабягаюць міма мяне. Просто такія ололо і не чапаюць. Такое адчуванне, быццам я раблюся ім роднасным. Сваяком раблюся. Але ну, гэта складанае пытанне. Ні халеры не бачна. Карацей, тутака у нас сцэна. Запіс, ambient. А навошта нам гэта рабіць? Ну, то бок, ёсць імавернасць, што мы проста сюды прыцягнем увагу, якой насамрэч не тое, каб жадаем. Дзесьці ось тут так чутна. Ну, халера яго ведае. Карацей, мне гэтае месца не падабаецца. Яно нібыта ок. Нібыта ось просто сцэна з музычнымі інструментамі. Але тут паўсюль гучаць галасы тыфонаў. Нібыта кідаюцца. Ну, просто фішка мімікаў у тым, што яны не адразу кідаюцца ў бойку. Яны спачатку хаваюцца і потым кідаюцца з нянацку. З засады. І гэткім чынам яны нашмат больш пашкоджання ўладзяць. Таму, магчыма, ён вось проста прабягае як мага хутчэй міма, каб потым схавацца і кінуцца больш балюча. Карацей, наступнага разу, калі мы сустрэнем гэткага жэўжыка, мы паспрабуем яго не кранаць увогуле. Welcome, everyone. We've made an amazing achievement. As of 12 hours ago, we have broken the 8,000 Euromod mark. 8,000 Euromods. Sharing skills, abilities, improving the quality of life. And you are to be congratulated. You are the ones who made this all possible. And congratulations to my dear brother, Morgan. Гэта мы. Left for Earthside to assist in marketing efforts with the TranStar Board of Directors. So, let us toast to TranStar, to the Neuromart, and the future. But what is success if it can't be shared?
Let me introduce a few of our employees, none of which had any musical talents until yesterday, О, except Chief Show, who I'm told has a lovely singing voice. Sky, Danielle, whenever you ladies are ready. так а дзе голас? Мы просто працягваем паляваць на голас гэтай шоу. У нас ужо ёсць некаторая частка яе голасу, каб можна было зрабіць з дапамогай голасу адкрыць там дзверь, але нам яшчэ трошкі інфармацыі трэба. Шо? Ля, капец. Выбачаюся, я трошки разгубіўся. Мушу вызнаць. Гэта было трошки раптоўна, я разгубіўся. Я не чакаў паці. Карацей, калі хто не зразумеў, што тут адбываецца. Мы здабываем голас гэтай Даніэлы, і гэтая Даніэла спявае песню. І мы мусім гэтую зараз песню паслухаць. Мы яе не можам спампаваць, мы яе мусім слухаць нажыва амаль што, ну, вось гэтую фанеру. Але на гук гэтай песні прыбегла да халеры фантомаў. Тут хутчэй за ўсё трэба па стэлсу перачакаць, а я вось трошкі пайшоў разгублена ў бойку і атрымаў люлей ад вогненнага фантому. Фанаты прыбеглі, ну. Так, во, а дарэчы, зараз можна будзе паэксперыментаваць з гэтымі мімікамі. Вось мімік. Вось ён пайшоў сабе. Збег. Прайшоў міма нас. Не прызналі за свайго. Дарэчы, гэта можна выправіць. Таму што тут такая ёсць ачыўка ператварыцца ў міміка. То бок можна мімікрыраваць пад міміка, але хутчэй за ўсё на гэты момант нашых здольнасцей для гэтага не хопіць. Давайте паспрабуем. Вось тут у нас стаіць мімік. О, бачыце, не, яны кідаюцца на нас. Ля, гэта не тое. Я хацеў ператварыцца вось на гэтага. У сэнсе, ну, таргет. Я хачу... Нельга, на жаль. Карацей, каб ператварыцца ў міміка, трэба трошкі прамацавацца. Яшчэ. Карацей, яны ўсё ж такі кідаюцца. Просто з пасткі. У сэнсе? Яшчэ адзін. Гэта было балюча. Карацей, мімікам давяраць нельга. А зараз, шаноўныя, мы будзем хавацца, таму што зараз будзе дыскач. Мы сядзем вось тут, мабыць, і паспрабуем сканаваць. То бок проста перачакаць навалу розных фантомаў, вядома, можна, але лепш рабіць гэта няпроста, лепш атрымаць з гэтага некаторы прафіт, пасканаваўшы. Таму што тут будзе шонайменш адзін вогненны фантом, якога мы пакуль што сустрэлі толькі аднаго і прасканавалі. Таму абавязкова трэба яго будзе сканануць. Захоўваемся, апранаем сканер,
Пераходзім у стелс і запускаем дыскач. Ты шо сюды пришел? Ух, як я скананул. Песня кайфовая, але, па-першае, у нас моцны апёк, мы атрымалі траўму. Па-другое, у нас мало хп. Хілімся. Як твой стан нармалёвы? А куды ён падзеўся? Мы его забили. А, не, гэта той, другі. А дзе ж вогненны падзеўся? Во, мы атрымалі сэмпл голасу. Гарачы хіт, ну не ведаю наколькі гарачы, але апёк скуры мы атрымалі дакладна. І вогненны кудысьці падзеўся, ён кудысьці зліняў. І мы яго нават не палуталі. Куды ён падзеўся? Кудысьці халера збег скатыняка. Зараз паглядзім, магчыма, у нас ёсць у кішэньцы штучная шкура. Brained Peel, антирад. Во. Не, во. Синтетичная скура. Пахіліліся. А гэта для чаго? Вось гэта гель, які закрывае глыбокія раны. Ну, карацей, гэта трошки іншае. Няблага. Галоўнае, мы паспелі яго засканаваць. Ён збег кудысьці, халера. Нарабіў пашкоджанняў. Але няхай. Послухаем яшчэ раз. Шчыра кажучы, я спадзяваюся, што ён яшчэ раз прыйдзе, але ён, халера, не прыйшоў. Так. Пэнк. Дакладнасць палепшым. Ну, нармалёва, мне спадабалася
спадабаўся кафетэрый. Ну, гэта не кафетэрый, гэта барчэлла, умоўна кажучы. А тут у нас катаняка крышталоид висіць. Так, заходзім у нейкую новую мясцовасць, таму... А, гэта тэатр. Тэатр, дакладна. Глядзім уважліва. Не, здаецца, няма мімікаў. Так, ну шо, ёсць шо залутаць? Глядзіць, якой яны тут рэтра глядзелі. Ці стылізацыя, ці сапраўдная рэтра. Please hold your ID bracelet. Welcome Morgan Ю. Окей. Толькі ад гэтага нам нічога карысна. Прыемна, што нас пазнае нейкая ось халера. Але ўсё ж такі. Так, тут крышталоідаў мы ўсіх пабілі. А вось там можа быць штосьці. Ля, яшчэ крышталоід. Ад гэтых крышталоідаў яшчэ, бачце, радыяцыя. Дужа непрыемныя жэўжыкі. Вітанкі, Беляш. Я нават не ведаю, як з імі лепш даваць рады, таму што з аднаго боку яны выбухаюць. Слухайце, калі тут сапраўднае кіно ёсць, то это будзе неблага. Можна нават будзе паглядзець. Да фінала не. Да фінала мы яшчэ і блізка не блізка. Гэтая гульня пра даследаванне касмічнай станцыі, і тут калі бегчы па сюжэту, то тут, вядома, дастаткова хутка можна прабегчы. Але мы не бяжым па сюжэту. Мы моцна атрымліваем асалоду ад таго, наколькі прапрацаваная гэтая станцыя. А яна сапраўды аж жудасна прапрацаваная. Transstar Cinema Series. Дык, а можна паглядзець? Мы ось зрабілі пацверджэнне рэзервацыі. Я б не адмовіўся проста сесці і паглядзець. Так. Ага, що я знайшоў? Вентыляцыя. І ў вентыляцыі штосьці ёсць. Тут ёсць нябожчык, які барыкадаваўся ад чагосьці таго, што ў нас вось тутака. Што ў цябе ёсць? О, дарэчы, і гэта... А, не, гэта гель. Мне падалося, што гэта штучная скура, але гэта менавіта гель, які выкарыстоўваецца, каб закрываць раны. О, бачым замбёў. Ёсць імавернасць, што менавіта тутака у нас сядзяць да халеры
гэтае самае да халеры вось гэты мозг. Зомбі-мозг. Слухайце, а вось там ёсць куды прызямліцца? Я бачу там міміка, але зараз пытанне не ў гэтым. Ці ёсць там карнізік? Вось такі ж, як тут, така ёсць карнізік. Давайте мы пешшу пройдзем. Нават калі няма карнізіку, можна пешшу дайсці. Вы паглядзіце, колькі там усяго смачнага ляжыць. Нам дакладна туды трэба. Так, стелс. І мімік. Хто у нас мімік? Чипсігі. Аргана? Аргана? Тут мімік замаскіраваўся пад чипсігі. Прычым менавіта пад тыя чипсігі, што вегетарыянскія. З яблыка. Так, таму ты там глядзі асцярожней. Мы яго зараз, вядома, заб'ем, але хто яго ведае? А, не, пачакайце, гэта не чипсігі. Ён замаскіраваўся пад скрыньку нейкую. Не, чипсікі выжылі, вось яны, мы іх зараз залутаем і з'яму. Так, осторожно, осторожно, скануем усё. Турелька. Разбитая. Калі мы заходзім у новую мясцовасць, абавязкова спачатку ўсё скануем і ўжо потым все лутаем. Ну, потрапили. Ой-ой-ой. Зомби. Гэта быў зомби. Як ты сюды дайшоў? Ты ж унізе быў. Віталькі Дэвід Брэнч. Ага, тут сходы ёсць. Окей. Ну так ці інакш, мімікаў тут, здаецца, больш няма. Давайте лутацца. Так. Кава. Арбалет. А, глядзіце, яны тут рубіліся ў мясцовы ДНД, літаральна. Fatal Fortress. Гэта картка ад пакойчыка Эбі. Эбігейл, тая, шо каханая Даніэлы. Гэта мы знайшлі сюжэтны момант. Ну, тут яшчэ больш усялякіх персонажаў бачым. Нататка. Вось гэта добрая нататка. Мы знайшлі яшчэ адну мапу скарбаў. Бляха, мапы скарбаў, гэта ідэальна для гэтай гульні. З улікам таго, якая тут складаная, перапрацаваная ўся мясцовасць, яшчэ скарбы шукаць па намаляваных ад рукі мапах, гэта проста муа. Мы пад гэта, мабыць, нават цэлы стрым выдзелім. Stabfellow has vanished into the darkness beyond the tower door. The only sign of him is his blood trail.
Watch. The flagstones seem to drink in the blood, the cracks glistening red. Oh, Jesus Christ on a stick, Abigail. Don't think, baby. We either head through the door, Forget that, it just ate our warrior. unless you can handle the entire pack of rat men, oh spellless wonder. We don't have much choice. Elias? Sorry, Stabfellow? Captain Stabfellow! Can I answer her? Hell no! You hear nothing from the darkness. It has swallowed Stabfellow completely. All right, let me light a torch. Hey guys, sorry I'm late. Station-wide OS upgrade. Had to hold Bellamy's hand through the whole process. Abby, do you have my character sheet? You made it. Yes, right here. Мы знайшлі яшчэ адзін сэмпл голасу Даніэлы. І сабралі ўжо 70% гэтых галасоў. Не, ну з іншага боку, а чым яшчэ займацца на касмічнай станцыі? Вядома, яны тут у настолкі рубіліся як невядома хто. Так, у нас тут зноўку палтергейст. Вось ён. Стой, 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 стой. Где ты? Блин, полтергейсты мне пипец як падабаюцца. І я хачу гэтую здольнасць. Яна адчуваецца піпец як карысна. Да божухна, дзе ты хаваешся? Вылазь. Дарэчы, нам пахіліцца трэба, выбачаюся. Трошки кавы, трошки чипсігаў, ось чипсігаў бахнули і медкіт. Все, шукаем полтергейста. Дзе ты, скотыняка? Я даведаўся, што гэта менавіта полтергейст, а не хто-небудзь яшчэ больш жудасны, і цяпер можна больш спакойна перасоўвацца. А дзе ён схаваўся? Ён ж яшчэ жывы. Слухайте, капец, яны хаваюцца. Значна больш якасна, чым мімікі. Півас, півас, гарэлка. Нарэшце, божухна. Ух! Не, ну вы бачили, як ён вваліўся? Аж экран зламаў, аж такое ўсё саспенс. Малайчынка. Так, аўтаматы не працуюць. Так, тут хадзіў зомбі, ён пайшоў наверх, мы яго застрэлілі. Вітанкі, Брюс. Що гэта за гук быў? Халера, полтергейсты. Нічога цікавага. Нічога цікавага. І тут яна трошки заваленая.
Мы зноўку на першым паверсе, з якога пачыналі гэтую лакацыю. Так, вось колькі мы даследавалі. Нам зараз трэба, мабыць, зазірнуць зноўку на другі паверх, каб зноўку разгрузіць наш інвентар. Пасля чаго можна будзе зноўку вяртацца ў фітнес-цэнтр і у пакойчык Эбі, хутчэй за ўсё, вось ён. Замбакі тут ходзяць, але самого майстра зомбі, відаць, тут няма. Кафетэрыі мы зойдзем потым. Гэта, дарэчы, шкада. Я б хацеў яго пабачыць. Мы ўжо аднаго такога бачылі, але праз шкло? Так. Калі з'явяць ліхтары, гэта значыць, што побач ёсць фантом. Вітанкі, вітанкі, курысу! Добрых сноў. А мы зараз і ідзем атрымліваць люлей, відаць. Захаваемся, давайте. А, вось ён. Вы паглядзіце, гэтая халера збегла ад нас вось там і схавалася у нашым фактычна сейфруме. То бок гэта у нас месца, дзе мы адчуваем сябе больш-менш бяспечна, таму што тутака у нас вось гэтыя варштаты стаяць. І ён сюды прыбег і схаваўся. Скотыняка вогненная, ну. Ух. Перапрацуем частку набойчыкаў для нашай гіпсагарматы. Ён таксама адчуваў сябе бяспечна. Ну так, так. Атрымліваецца так. Перапрацоўваем усё смецце таксама, гармату, частку набойчыкаў. Ну і гарэлка. Гэта што? Піва? Піва перапрацоўваем. Набойчыкі для шокера. Ну, 75 няхай будзе. Калі іх зноўку збярэцца 1000, будзем перапрацоўваць. Так, пачакайце, гэта ў нас для пенагарматы, а гэта ў нас што? Q-beam weapon. Q-beam, пачакайце. Гэта ў нас дисраптор. Гэта пенагармата, пісталет, врэнч, а Q-beam. Q-beam, атрымліваецца, у нас яшчэ няма нейкай зброі. І хутчэй за ўсё Q-beam гэта вагнемёт. Халера, я думаю, мы ўжо всю зброю сабралі. Бяспечна гэтае месца ў сектарах. Ну, так тут увогуле не тое, каб бяспечныя ўсе тыя месцы, якія мы лічым бяспечнымі, таму што тут гэта сапраўды якасна прапрацаваны імерсіў сім. Тут яно ўсё лёгка пераварочваецца, то бок варагі могуць цябе дастаць дзе заўгодна, раптоўна, ухапіць за сраку і будзе боляча. Усіх шмат якіх традыцыйных для жанру умоўнасцей тут няма. За гэта я і люблю імерсію сімы. Так. Цяпер мы бяжым уніз і шукаем, у якім пакойчыку у нас жыве Эбі. Вось гэта, дарэчы, ні халера, ні жартоўны момант, у тым сэнсе, што кожнага разу, калі ты падымаешся з карачак і пачынаеш бегчы, гульня навальвае да халеры
хоррорнага эмбіенту і пачынае цябе лякаць. То бок табе моцна гэтак намякаюць: скатыняка, не бегай, тут небяспечна. Так, Беламі, Торштейн. І я адразу зноўку на карачкі саджуся. Так. Забізяпу Кальвіну. Значыцца, Эбі у нас у другім крыле. Та досыць араць. Мне ж страшна. Гэта там зомбакі крычаць. Ну, мы можам паспрабаваць. І можам нават паспрабаваць паспяхова. Але мне падабаецца, як гэтая гульня забаланшана. То бок мы, вось наўпрост зараз піпец, якія небяспечныя. У нас ёсць драбавік, які прамацаваны піпец як. У нас ёсць звышздольнасці, якія могуць разносіць усіх на далёкай адлегласці. Але пры гэтым, калі мы захопім знянацку ворагу, мы перамагаем. Калі нас знянацку хапаю за сраку, мы паміраем. Уся фішка ў стэлсе, уся фішка ў тым, як хто падрыхтаваўся да бойкі. Калі дастаткова падрыхтаваны, окей. Калі не дастаткова падрыхтаваны, табе капец. А тут, дарэчы, у нас Маркс жыве. Джуда Маркс. Не халеры сабе. Неймінг. Так. Давайте, значыцца, пойдзем у той пакойчык, дзе ў нас былі койкі. То бок вось сюды. Давайте шукаць, дзе ў нас жыла Эбі. Коста. Бакстер. Не яно. Саламандер. Реджина. Штейн. Так пачакайце, а дзе гэта халера Эбі жыве? Мы знайшлі картку ад яе кватэры. Адпаведна. Мы мусім да яе дабра... Не халеры сабе. Тэмпература 3000. То бок там да халеры горача. А, ці гэта ад абсалютнага нуля? Ну, складана сказаць. Дык халера, дзе ў нас жыве Эбі? Давайте яшчэ раз паглядзім, каб дакладна упэўніцца, што мы не згубілі дзесьці па-дурному. Харлі, Ірис, не. Дакладна не тутака. Яшчэ мяне задзеўбла гэта электрычнасць. Я, мабыць, урэшце рэшт прамацую гэтае самае. Рамонт выключна... А, вось яно. Выключна дзеля таго, каб вось гэткую халеру выпраўляць. Так, Эбі у нас да халеры творчая. Да халеры... О, нейрамодзік. Да халеры захапляецца. Карацей, пані гік трошкі. Ну, так я ж кажу, гэта можа быць адносна абсалютнага нуля. У гэтым выпадку яно не надта холодна.
53 по Цельсію гэта нават можа чалавек вытрымаць. Так, бла-бла-бла. Пасворду у нас няма, але мы можам ламануць зараз. Паглядзім на укол. Гэта што? Это не тое. Добрый плакатик. Падабаецца. Штосьці я хацеў. Не памятаю, што. Так. З чипсетамі у нас все добра. Нейрамоды. Я хацеў паглядзець, што мы атрымалі, якія новыя магчымасці атрымалі, прасканаваўшы жэўжыкаў. Во, нарэшце. Шаноўнае гаспадарства, нарэшце. У нас ёсць магчымасць выкарыстоўваць здольнасць палтаргейста. А таксама мы адкрылі для сябе электрычны і вогненныя зарады. Але спачатку, вядома, вось гэта. Гэта мяне цікавіць найбольш. З улікам таго, што тут ўсё ж такі практыкуецца некаторая вертыкальнасць, асабліва калі ліфты адключаныя, вось гэтая здольнасць палтаргейста нам, хутчэй за ўсё, моцна спатрэбіцца. Осторожно. Це. Ух. Що у нас тут таке? Божухна. Тобок, магчыма, на тых мапах скарбаў, якія мы будзем пазней шукаць, будуць не самі скарбы, а лічбы, якія потым трэба будзе сюды увесці. Капец. Так. Boltcaster Ammunition. Полепшаны арбалет? Сур'ёзна? Increase дакладнасць, rework structure і бязгучнасць. А гэта, хутчэй за ўсё, апошняя частка. Во-во, так. He gave me one of his bullshit I'm sorries with no resolution. Between him and Morgan, it's like a tradition. You family's sorry. Was it as insincere as a Danielle show apology? No. Danielle, I'm not saying working with him is easy, but... Did you just compare me to him? To that arrogant sack of shit? Danielle, this has to stop. You're right. Get out. We're done. Danielle! I said get out. Вось за гэта Даніэла там намагалася выбачацца, не тое каб надта. Халера, гэта яшчэ не апошні сэмпл. У нас сабрана 80%. То бок яшчэ што найменш адно. Ну, тут мы ўсё ўжо абшукалі. Хутчэй за ўсё, гэтае адно мы знойдзем ці ў фітнес-цэнтры, ці калі пойдзем у кафетэрый. Давайте у фітнес-цэнтр. Ён тут побач. І мы ў яго ўжо заходзілі. І нават трошки пастралялі. Далутваем гэты пакойчык. Паляпшэнне. Яблык, тут дзесьці яшчэ бананы былі. Аддавайце бананы. Чипсігі. Банан. Все, далуталі ўсё. Ух. Цяпер мне спакайней. Таму што калі недалутаны лут ёсць, гэта, ведаеце, напружвае. Фітнес-цэнтр свімінг-пул. То бок мы ідзем да басейну. Вау-вау-вау. Тут хтосьці намагаўся рамантаваць, але атрымалася не надта.
Ля, паглядзіце, що там? Телепат, мы знайшлі зомбі-мегамозга. Шановне гаспадарства, віншую. Мы знайшлі крыніцу ўсіх зомбёў у гэтай лакацыі. І мы ось так наўпрост да яго не пойдзем, мы пойдзем да яго праз другі паверх. Таму што відавочна, калі мы размаўляем за басейн, там будзе ён дастаткова высокі. І мы можам застрэліць гэтага да халеры тэлепата больш зручным чынам. Так, што-небудзь яшчэ цікавае тут ёсць? Які-небудзь нябожчык там, не? Ніхто не памёр у качалцы. Ну, такое сабе. Але абутак ёсць. А што гэта за абутак? Божухна. Гэта на колькі гантэля? Ліхтарик, калі ласка. На 150. Вось гэта ўжо дакладна 75 кілаграм. І мы яе можам падняць. Падсмажыць? Ну зараз будзем спрабаваць. Спачатку мы будзем разбіваць шкло гантэлей, а потым падсмажваць. Мы будзем падсмажваць яго з дапамогай нашых звышздольнасцей. Таму што здаецца мне... Ой, там зомбоиды. Здаецца мне, вытрачаць драбавік будзе дрэннай ідэяй. А вось наш кінетычны удар будзе самае тое. Дарэчы, ці можна яго палепшыць? Вось, не хапае трошкі нейрамодаў. Ну нічога. Зараз ён будзе тут пролетаць. Нас заўважылі. Зомбакі нас бачаць. А вось і тэлепат. Так, ён па нам шыбануў тэлепатычна. Наш галоўны герой сказаў: «У, моя галава». Але я трошки не зразумеў, які ўплыў на нас гэтая атака зрабіла. Ты куды падняўся? Ідзі ў сраку. Я трошки не ўлічыў тое, што ён можа лётаць. Вось, цяпер ён патрапіў як трэба. Трэба рамантавацца. Дзе наш? Ось гэта. Таксама жарэм усю ежу, щоб паназбіралі. Всё, пахіліліся. Можна яшчэ адразу бахнуць Mana Potion. Падымайся сюды, падымайся да мяне. Дзякуючы таму, што мы вышэй яго, у нас ёсць пэўная перавага. У сэнсе, куды я паляцеў? Ау! Ля я дурны, я вываліўся з акна.
Ой, да убей! Ніколі так не рабіце. Ён нам пашкодзіў галаву моцна. My head. Suit integrity damaged. О, мы его забілі ўсё ж таки. Але у нас зноўку... А, пачакайце, так іх усё адно забіла? У нас зноўку сотрасенне галавы. Ля, колькі, глядзіце, тут нябожчыкаў. А, гэта яны адсюль пабеглі туды да мяне і спаліліся ў агні. Ён іх туды накіраваў, яны згарэлі. Капец, што робіцца. Так, спачатку трэба пахіліцца. Прамантаваць бронекамізэльку. Ну і ўсё, і ось гэтая халера, яна не дапаможа нам ад страсення галавы. Нам зноўку трэба шукаць медаператара. І танкі Мэры. А, глядзіце, Мэры без гэтага самага, не ў свядомасці, яна жывая, але ў адключцы. Кагосьці мы ўратавалі. Алло. Смейте, смейте. Бляха, голова болить. А, и тут так само. Глядзіце, што мы знайшлі. Мы знайшлі яшчэ кавалачак мапы. I can barely hear you. Safe. Is Abby with you? Are you okay? It's not me. It's not. Опа-па. I won't do it. You can't. І вось у гэты момант, у гэтую романтычную гісторыю далучаюцца іншапланецяне. То бок яны пасварыліся, і перад тым, як яна паспела выбачыцца, пачалося тое, што пачалося. Ох-ох-ох. Калі мы зараз ось у гэтай купе нябожчыкаў знойдзем гэтую самую Эбі, будзе нават трошкі надта сумна. Давайте захаваемся. Не, тут не тентаклямі. Мы бачылі, якім чынам канкрэтна гэты іншапланецянін пазабіваў людзей. А канкрэтна у іх павыбухалі галовы, таму што ён тэлепат. Абсалютна ніякіх тентакляў, толькі абсмажаныя нябожчыкі. Абсмажаныя і вось з узарваўшымися галовамі. Супер злая смерць. Так, ну здаецца, тут мы ўжо ўсё абшукалі, але мне дуже не падабаецца, што ў нас пабітая галава. Кантузія, дзякуючы гэтаму ёлупу тэлепатычнаму. Адбыўся выбух мозгу. Ну,
Закинула на голосаванне Рудзі гульню пра тэнтаклі, а якую? Я па хоррор іншапланецянам спецыяліст, я мушу ведаць. Дзесьці мы яшчэ штосьці адно не знайшлі. А, яшчэ вось жа ж тут нейкія запісы. I got the container set up. This is pretty weird, Quentin. I know, but if we... I don't want to know. I'm doing this as a favor, that's all. Cargo container 3232. It's on the other side of Cargo Bay B, next to the utility tunnel. When I was head chef at the Space Institute, no one asked me to conceal food in a cargo container. Just go easy on the ill, all right? Шосьці нейкія ў іх муткі там. Пурвіс і Мітчел. А, гэта, бачце, квест той пра стукача штосьці. Нейкая складаная халера. Так. Мне не падабаецца тое, што мы кантужаныя. Але насамрэч мы сёння шмат чаго дасяглі. Мы абшукалі амаль што ўсё, у нас тут застаўся кафетэрый. Ну і некаторыя пакойчыкі, у якія мы яшчэ відавочна зазірнем, калі знойдзем карткі. Халера, электрычнасць. І трэці паверх яшчэ. Карацей. Як на мяне можна на сёння скончваць? Працягнем тады ўжо заўтра. А сёння, вось мы за традыцыяй кантужаныя, пойдзем адпачываць, пойдзем у рэйд, зараз паглядзім да яго. Да каго? Так, кантузію дакладна атрымалі. Так, у нас ёсць Лил-Зорка, Ватафака, Шаграэль і Фоксі. Давайте зазірнем да Лил-Зоркі, мабыць. А то, па-першае, даўно не зазіралі, па-другое, у яе там адзін чалавечак, гэта несур'ёзна. Таму давайте зладзім рэйд. Калі ласка, без крыку, то ў мяне shift зажаты быў. Рэйд Лил-Зорка. Шаноўныя, сёння быў цудоўны вечар. Заўтра будзе гэткі жа, зазірайце. Будзем працягваць швэндацца па гэтай цудоўнай, шыкоўна прапрацаванай касмічнай станцыі. Дзякуй табе, Рэгана. Буду спаць 8 гадзін, буду зараз адпачываць. І вы таксама добра спіце, адпачывайце. І заўтра зноўку далучайцеся да маіх прыгод. Сустрэнемся. Хе-хе-хе.